Добрый вечер. Сёння пятнічны... Добры пачатак. Сёння пятнічны стрым. Мы гуляем у Void Bastards. Гэта гульня Roguelite, які расказвае нам гісторыю. І, скажем так, вы ўсё побачыце, у прынцыпе. Мы будем займацца тым, што будем блукаць па туманнасці, здабываць рэсурсы і паміраць. Гэта, у прынцыпе, ўсё. Паехалі, давайте адразу. Чаго затрымліваць, правильно? Да, у гульні даволі прыемны візуальны коміксавы стыль. Я ў яе гуляў некалькі гадзін. Як апынулася, я думаў, што я гадзін 10 нагуляў. Насамрэч не, дзесьці ўсяго гадзіны 3. Чамусьці, я не ведаю. Я перад стрымом правяраў, як яна працуе, і, ну, па тыпу, працуе нармальны захоп. Ачмурэнная гульня, я не ведаю, чаму я не гуляў. Пачынаем. Я буду пачынаць новую гульню, бо сэнса ніякага няма, у мяне там прагрэс амаль нулявы, і тым больш я не памятаю большасць з гэтай гульні. Складанасць звычайная, можа, альбо жорсткі вырадак. Вітаю, Метаігорый. Давайте не, пакуль нармальная, бо трэба яшчэ прызвычаіцца. The SOM, арбітальны кліент, працэсінгавы цэнтр кліентаў. Зараз я не буду паспяваць перакладаць. Вітаю, Рэгана. The SOM, арбітальны працэсінгавы цэнтр кліентаў. Халера, Void Ark, это будзе наш карабель. Як это? Каўчэг бездані? Ну добра, Void Ark я яго просто пазней буду называць. Не прайшоў я пра свой чекпоінт, ну то бок месца сустрэчы. Добра. Я адпраўлю форму А61Б у галоўны офіс. Не зробленая дастаўка рэсурсаў. Там на норме лёгка. Я лепей трошки абаснаюся там, бо мне трэба туторыял яшчэ прайсці. Так, калі адказ яму. Атрымліваецца, што калі гэта ў туманнасці Саргаса, кліенты ўсё роўна страчаны, так? Так, я так думаю. Давай адключацца і... Я нават не ведаю, як гэта перакласці. Ну, добра. Туманны Саргаса, 283 светлавых года адсюль. Упс. О, у мяне скончыліся патроны. О, не. О, не, і вяртацца мы не можам. А можна без маёй смерці, калі ласка? Спачатку яны абіраюць складанасць будзе весела, а потым пакутаюць усе і стрымеры гледачы. Не, калі я ведаю, што раблю, можна без гэтага. Ты там будь. Вось, як вы бачыце, вельмі прыемны візуальны стыль. Кайфы. А у нас няма патронаў зараз. Гэты пісталет мне нічым не дапаможа. Мне трэба здабыць нейкі лінейны прынтер, які дазволіць мне прасунуцца далей. І у нас няма патронаў. Гэта самае галоўнае. Я ўжо гэта паўтарыў 2 разы. Чыніць мапу. Трэба знайсці... Што ён там сказаў? Я трошки згубіў яго. Мне патрэбна... літаральна. З-за того, што сам гавару, я перебіваю яго. Так, калі ласка, патроны. Толькі 3 дня. О, добра. Мы не перажывем, хутчэй за ўсё, гэтыя 3 дні тут. Таму... Так, у нас... Я тут? Сюды нельга. Усё, зразумеў, на мапе вось сюды. Нам трэба зайсці ў офісныя аддзелы і нешта там здабыць. Нейкі рэсурс. Сэнс гульні які? Ну, увогуле, цыкл гульні. Мы ідзем, высаджваемся на карабель, здабываем рэсурсы патрэбныя нам, набіраемся іх як мага больш, і ідзем, ну, выгружаемся з карабля. Можна не запамінаць, хто мы зараз? Гэта будзе трошки важна, але... Хто мы такія, я буду просто апісваць. Пачакай. Ага, не даць сябе застрэліць. Ну, вучыце план. О, добра. Разумеў. Мы з'яўляемся
Зараз нам яшчэ не распавялі, хто мы такія увогуле. Нам павінны гэта распавесці трошкі пазней. Нас скінулі ў самы цэнтр па тыпу адразу за персанажа, просто ідзі разбірайся з гэтым. Нас кліентам называюць. Не-не-не. Забіраем рэчы. Адусюль. Не-не-не, цішэй там. Там есть ресурс. Оп. Не. Турелька стаіць. На караблях ёсць свая сістэма бяспекі. Зараз нас зноў жа нам не расказалі, што мы і хто мы. Я гэта дам распавесці гульні і буду па парадку гэта ўсё кранаць. Добра, здабылі, а што мы? А, прынтер мы здабылі. Цудоўна. Вяртацца да Стіва. Я так разумею, гэта наш карабель. Вось он наш Стів, нам трэба вяртацца да яго. Мы здабылі прынтер, які нам сказалі здабыць. Пум-пум-пум-пум. Забудзем прынтер, нам дадуць патронаў. Дзе? Добра. Хуткая эвакуацыя, зразумеў. Оу. А! Опс. Не добегли. Цудоўна. Вяртанне на Void Ark магчыма. Наступны раз даставіць больш патронаў для кліента. Час, як гэта? Expired. Гэта час карыстання кліента скончыўся. Пазбаўляюся ад незарэгістраваных прадметаў. Вяртаю, як гэта? Зброю, узятую крэдыт. Запазычаную зброю, вось. Стив ачысціўся, гатовы для таго, каб вяртацца на Void Ark. Гэты, як ён? Бэкпэк, заплечнік гэты, які на нас быў, ён у запаўнянні нейкую папяровую працу робіць пасля заканчэння. Месца Небюла, туманнасць Саргаса. Груз 1 000 000 высушаных кліентаў. Panel clients, гэта па тыпу як... Я ведаю, што мы вязні. Panel clients гэта, хутчэй за ўсё, кліенты са штрафамі. Так. Статус Adrift, гэта па тыпу проста дрейфуе. І няма нікога на барту. Гэта наш транспартуючы карабель, на якім, з якога мы і прыбылі. Зараз нам дадуць новага персонажа павінны. Новы кліент. Новы кліент Стівен Сі. Гэта мы зараз будзем мы. У папярэдняга нічога не было. Зараз. Момант. Паведамленне. Добра. Мы вязень, які знаходзіцца на карабле з вязнямі, які плыве скрозь туманнасць, дрейфуе скрозь туманнасць, таму што на яго барту няма нікога. Усе памёрлі, акрамя саміх кліентаў і кліенты вязні, то бок. Дастаўка вязней, гэта цэль была гэта карабля. Бартовы камп'ютар, ён займаецца тым, што дастае з гібернацыі кліентаў і адпраўляе іх на здабычу ресурсаў. Мы выступаем у ролі гэтых вязняў, усяго 1 000 000.
нам рандомна выдаецца персанаж, напрыклад, вось зараз. Вязі нумар D 2342 9865. Стівен Сі. Што ён зрабіў? Ён нейкаму дырэктару Distress, causing all factor. Я не ведаю, што такое all factor. Ну, карацей, раззлаваў нейкага дырэктара. Курыльшчык. Час ад часу кашляе і гэтым папярэджвае ворагаў. Нам выдалі невялічкі пакет набора для пачатку. Патроны, ежа, паліва. Congratulations. You have been selected to assist with an emergency staff turnover. Мае віншаванне. Вас абралі, каб дапамагчы з... як гэта... emergency. Ён выкарыстоўвае гэтую вось слово такія. За... Блін, emergency. Мне трэба тлумачальнік. Мне слова не прыходзіць у галаву. Emergency. Надзвычайная сітуацыя. Вось. У замены не надзвычайным замене персаналу. Ніякага стелсу. Стелс ёсць. Калі ёсць жаданне, можна стелсіць. Ну для гэтага персанажа ніякага стелсу, так дакладна. Вітаю вас на нашым брифінге, карацей, на семінары брифінга. Не зарэгістраваныя людзі узялі на абардаж гэты карабель і зрабілі так, што ён не можа працаваць. Ваша мэта перазапусціць звышсветлавы рухавік. Добра. Мне трэба атрымаць вашу картку... Што? Зараз перакладу. Просто пакуль ужо гаворыць. Мне патрэбна ваша картка гэтага грамадзяніна, каб аўтарызаваць перазапуск. Як непрыемна. Кліент, ваша картка была... у шрэдер была адпраўлена. Не бянтэжцеся, вы знойдзеце часткі, каб збудаваць яшчэ адну ў адным з бліжэйшых vessels. Караблёў. Часткі, якія вам патрэбны, гэта лінейны прынтер і ID-картка. Калі у вас будуць дастаткова частак, вы зможаце сабраць іх на воркбенче, на варштаце Стіва. Так. Картка не працуе пасля нападу піратаў, і за гэтага наш Void Ark, наш карабель галоўны, плавае у туманнасці. Нам патрэбна яе вяртаць, каб перазапусціць рухавік. На Галікс адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Лічыльнік будзем весці? Чаго дакладна? Калісьці даўно бачыў гэтую гульню, але ў той час комікснасць і гумарыстычнасць не зайшлі. Я не ведаю, я сам чамусьці, мне спадабалася ідэя, я яе набыў і пагуляў усяго толькі 2-3 гадзіны. Чамусьці я не гуляў яе больш, чым... І я паспрабаваў зноў яе пагуляць перад стрымом, мне нешта так спадабалася, было кайфова. Я літаральна мне спыніўся просто, я спецыяльна сябе спыніў, каб на стрыме яшчэ працягнуць. Будзем весці к лічыльні кліенту? Давайте. Першы кліент наш. Стівен, паглядзім, колькі ён працягне. Так, у нас ёсць пісталет. Мы яго можам нават апгрэдзіць, але не зараз. Статус. У нас ёсць 400 здароўя з 400, паліва на 1 скок, ежа на 3 дні і merits. Гэта па тыпу як... ведаеце, як пункты дабрачыннасці, скажам так. Але тут яно выглядае як проста грошы. То бок нам не рэальна, нам фантікі выдаюць за тое, што мы добра сябе паводзім. Добра, запчасткі тут, якіх у нас нічога няма. Паехалі. Шановны кліент, калі ласка, следуйце за гэтай стрэлкай, каб знайсці лінейны прынтер. Добра, у нас выбару не той, каб шмат. Скочым вось сюды на нашым караблі. Гэта наш Void Ark, вось гэта новы карабель. Можна адпачыць, можна скокнуць да яго. Паляцелі.
Requisitioning it would not be substantively illegal. Нейкі базбокс, нейкая скрыня знаходзіцца на гэтым караблі, яна можа быць нам карысная. І он сказаў, што гэта не зусім з'яўляецца нелегальным. Не зусім нелегальным, то бок дазволена. Пісталет. Вся наша зброя. Мясцовыя ворагі. Отправляемся на корабель. Мы высаживаемся вось тут. Ёсць сістэма, якая дае яшчэ кіслароду. Ёсць сістэма, якая выключае сістэмы бяспекі. Ёсць галоўная частка карабля, то бок рубка. Так. Яна дазваляе нам даведацца, што дзе на карабле знаходзяцца рэсурсы. Тут яшчэ нешта. Адпраўляе рэчы ў космас. Добра, пайшлі ў космос. Warning. The nebula has caused citizens to assume irregular forms. Мясцовая туманнасць уплывае на людзей, які здаліся на гэта карабля. Ніхто не будзе супраць, калі мы іх заб'ем. Мы чуем там крокі. Наша час на караблі абмежавана нашым паветрам. Яно можа скончыцца. Он там нешта гаворыць. І мы кашлялі толькі што. Fuel and part locations can be downloaded at the helm. Дзе крокі? А дзе? Я чуў крокі, правильно? Ось. Блин. Ж ё-моё. Вось так выглядаюць мясцовыя. Так, я могу нешта падабраць? Давайте заберем просто паветра. 7:30 доступно. Давай. Все равно я не планую сюда вертаться. This WCG worker is colloquially known as a scroll. Ты... Given your capabilities, an Ты ж нічога мне не можаш зрабіць, ты ж не выйдзеш з гэтай дзверы. Добра, нам не рэкамендуюць з ім змагацца, мы хутчэй за ўсё загінем. Мы прыйшлі ў галоўную частку карабля. Давайте спампуем нам даныя, дзе знаходзяцца прадметы. Так. Тут. Тут нешта, нейкі кавалачак нам патрэбны і паліва, якія таксама нам патрэбныя будуць. Так, мне тут адзначана, што вось тут падабраць можна нешта. Гэты хлопец, ён вельмі намі незадаволены. Здаецца, ён супакоіўся нарэшце. Опа, прыбіральнік мясцовы. Забрали тут, там яшчэ падбярэм. Ён мяне тут не заўважа, не? Не заўважу. Уи! Бывай. Слухайте, а мы можем узять таго мужика, прывесці яго сюды і... Давайте паспрабуем. Зараз я рызыкну. Зараз хутчэй за ўсё наш персонаж скончыцца, таму што я прыдуркаваты. Я паспрабую заманіць, памятаеце таго здаравеннага? Я паспрабую яго заманіць вось у гэтае месца. І вы адправіць у космос. Батарэйкі нейкія. У мяне толькі абмежаваны час, у мяне ёсць толькі 5 хвілін. Не злуйся толькі. Я зараз табе пакажу, куды мы можам схадзіць. Мы можам схадзіць вось туды, пайшлі са мною. Трэба патраціць грошай, каб адчыніць гэта. Оно таго варта ўвогуле? Не, слухайте, верыце, што... Блин, ён страляецца. Ну яго нахер. Не, я перадумаў. Не, няхай там сядзіць. Куды я іду? Усё нормально. Я іду ў заднюю частку карабля. Добра, задохнуцца будзе непрыемна. Прыгажосць. Пабеглі.
Ты тут сядзі. Стелс у нас усё роўна за гэтага персонажа не вельмі варыянт. Правильно, на всякий выпадок зачиним двери. Оп. Куди? Полетели назад. Здобыли ресурсов. Я ожидал показать ему зорки. На жаль. Только он стреляется, блин. Я думал, что он просто подойдет. Ну, когда он стреляется, он уже небеспечный. Я думаю, его можно просто будет легко заманить. Добро. Выгружаемся. Забрали некоторые речи. У нас есть пошкодження. Угу. Опрацовать батарейки. У нас отчинилась. Ага. Штука, якая выбуховка, короче, у нас есть. No doubt you were wondering, what happens when I die? Без сумневу, у вас задаваліся пытаннем, што з вами здарыцца, калі вы памрэце. Не бянтэжцеся, іншыя кліенты змогуць скарыстацца прадметамі, якія вы зробіце. Дзякуй. Ну што? Глядзім на мапу. Why is this nebula a desolate void filled with derelict vessels? Unauthorized persons have boarded these vessels and requisitioned parts from І them. вось я зараз говорю гэтую частку. Усе гэтыя караблі, яны калісьці на іх напалі піраты. І за гэта яны пустыя. А сама па сабе туманнасць яшчэ з тых, хто застаўся ў жывых, альбо на іх неяк, я не ведаю, альбо на трупы паўплывала, яны пераўтварыліся ўсе ў гэтых пачвар. Так. Што тут? Тут няма святла, а ёсць даволі шмат карыснага. Я не ведаю, што гэта за вораг такі. Да халеры джуваў, якімі яшчэ не сустракаліся. Нейкі турыст ёсць трошкі і вось гэтых джуваў на гэтым караблі. Але нічога асабістага на ім... Пачакайце-ка, у іх ёсць асабістасць. Кавалачак стэплер нейкі, які нам патрэбны, я так разумею. Яны вось у гэтых двух месцах знаходзяцца. Мы можам браць сабе, куды пайсці. Зброя ёсць, патроны. Тут ёсць нейкая тэрапія. Тэрапеўтычны карабель. Там ёсць... можна правесці тэрапію, я не ведаю, што гэта такое. Патроны і яшчэ зарады нейкія. Давайте пойдем вось сюды. Мне падаецца, ён будзе самым простым. Пакуль. Дарую трошки сабе вярталі. Страцілі, у нас ёсць паліва для 2 скокаў. Ежы на 2 дні і пунктаў на 41. Я не ўпэўнены, я пакуль бачыў толькі дзверы, якія можна адчыніць. Выбухоўкі. Давайте. Ам'ёб'евыя чыпсікі. Давайте праверым. Гэта тэрапеўтычны брыг. Новыя трэйты можна атрымаць, калі мы зайдзем, адразу улева пойдзем. Можна выключыць сістэму бяспекі. Я прапаную наступнае. Мы заходзім у карабель, мы забіраем новыя трэйты сабе тут, выключаем сістэму бяспекі, калі атрымаецца, і ідзем у галоўную частку карабля. Там спампоўваем увогуле ўсе рэсурсы знаходзяцца, а потым ужо пачынаем прымаць рашэнне, куды мы пойдзем далей. Гарбатку можна зварыць сабе. Атруту зняць, вяртаць энергію да карабля. Карабель можа быць без энергіі, і таму ўсё гэта можа не працаваць. Таму прыйдзецца ісці да генератара ў першую чаргу, а потым толькі вяртацца ў пачатак карабля. Давайте паспрабуем. Электрычнасць выглядае, што ёсць. Так, гэта выбухоўка. Яны кідаюцца альбо што гэта? Альбо высталёўваюцца. Блин. Ён выбухнуў і адразу мне здароўе траціў. Так, я чую. Хтосьці ёсць? Могу тут нешта сабраць, не? Оп! Маленькі прыдурак. Хоць сюды. Не перезарадка. Пачалося. Колькі вас тут? Зачынім дзверы, давайте закрыем зусім. Ось, каб не лёталі тут. А то дагаворенные дзверы не ўмелі адчыняць. Яшчэ штосьці. Зразумеў. Гэтыя турысты выбухаюць літаральна просто. Ты іх застрэльваеш, і яны
робяць выбух. Гэта вось кашляем. Так, што гэта? Хуткі бягун. Прыбраць курыльшчыка можна сябе. Давайте прыберем курыльшчыка. Ёсць. Усё. Мы больш не курыльшчык. Дачы за боезапасам. Лагічна. Так. Пакуль разбіраемся па ходу справы. Просто... Ага, руки там. Оп, блин. Оп. Система безпеки, система безпеки. Да. Берем і відключаємо систему безпеки. А, яна часово вырубаецца. Я думаў, што гэта не зусім. Добра. Гэта было бессэнсоўнае дзеянне. Ідзем у рубку. У кліента адна радасць у жыцці была. Дык чаго ён курыць на караблі? На якім курыць нельга. Так, у нас ёсць пазіцыі ўсяго. Лут ёсць літаральна вось тут знаходзіцца турэль, за якую мы не пройдзем. І лута там падабраць няма сэнсу. Мы можам прайсці праз гэтыя... Куды... Тумбс. Гэта як магільнікі, у якіх знаходзіцца... У якіх знаходзяцца кліенты. Тут магчыма знайсці патроны. Добра. Так, шмат лута будзе ў гэтай частцы, таму мы сюды і пойдзем. Можна будзе яшчэ вяртаць сабе трошкі кіслароду вось тут. Не то. Добра. Ідзем праз левую частку. О. Ёсць лут. Чакайце-ка, гэта не ўвесь лут. Вось тут, унізе. Знайшлі. Нешта яны тут кліентаў перавозяць. Гэта нейкі знак паліцыі, я так разумею. З іншага боку усе ресурсы. Час абмежаваны, у нас засталося 4 хвіліны. Калі шчыра, я нешта запаволіваюся. Ёсць патроны. Добра. І яшчэ зарады. Ідзем далей. Оп! Блин. Ага. О, тут слизко. Осторожно, мы катаемся. Блин, ужал. Мелкие. Убейтесь от меня, я тут катаюсь. Дайте мне. Все. И все еще слизко. Так, як куды мне? Мне можна прайсці праз эту просто частку. Не, давайте за паветрам пойдем. О, блин, усё яшчэ слізка. Атмасферны блок. Вось, вярталі сабе паветра. Можем, у прынцыпе, далей ісці. Генератор адключаць не будем, бо навошта, правильно? Будем праз эту частку. У прынцыпе, справы не ідуць мне блага. Ага, не патрэбна. Я гляджу на нашу міні-картку. Міні-картку, боже, якая міні-картка. Міні-карту, каб паглядзець, дзе што знаходзіцца з ресурсу. Тут адзначана нешта. Яно з іншага боку атрымліваецца. Забіраем. Ёсць. І в задней частцы у нас тут павінна быць паль. Блять. Я напужал. У нас пашкоджанняў да галеры. Я літаральна падскачыў.
Мне падаецца, я ў момант, калі яго пабачыў, я літаральна просто падскачыў не ў рэальнасці і ў гульне. Так. Атрымліваецца, што я сабраў тое, што жадаў, правільна? Я не ўпэўнены. Мне лут. Тыпу, а дзе паглядзець, што я сабраў? Ёсць нейкая? Не ўпэўнены. Ну, лічым, што сабраў тое, што патрэбна. Пайшлі назад. А што я магу зрабіць з электрычнасцю? Я магу яе адключыць, я так разумею. Ага. То бок, калі яна адключана, то я магу яе ўключыць. Добра. Маленькі. Прыйшоў он. Вітаю, Сэмвел. Ужаюць ён мяне. Так, папіць гарбаты. Падвышаны пашкоджання. Увогуле. Я могу тут... тут не вентиляцыя. Адчыніць? Добра. Поехали отсюда. Мы сабралі ў нашым забеге шмат усякага смецця, якое я не разумею, як нам павінна дапамагчы. Але самае галоўнае, у нас з'явілася трошкі больш патронаў, ежы і паліва. І плюс яшчэ нешта, нейкі нузел для нашага рухавіка. Звыш светлавога. Працягваем нашу аперацыю. Новая зброя. Дробовик. Есть. Яму вельмі падабаюцца мои KPI. Каб яны мне падабаліся. Так. Наступна можам паляцець толькі сюды. А што ў нас тут? Трошкі гэтых прыбіральнічыкаў ёсць. Што ты такое? XTC Steam. Не ведаю, что это такое, але, ну, добра, возьмем с собой. Люксовый круизный корабель. Добра. Отключенная система бяспеки. Добра. Мы гэтым скарыстаемся. Мы можем адпачыць один день. У нас есть ежы на 7 дзён. Мы можем адпачыць один день и вяртаць сабе трошки здароўя. А ці варта ли? Тут увогуле пуста. Гэта... паліва трошки. Мне падаецца, я не магу паглядзець наперад яшчэ далей. Мне падаецца, мы можам у прынцыпе сабе дазволіць зараз адпачыць трошки і хоць трошки здароўя сабе вяртаць. Паляцелі. Ёсць. Мы можам як адправіцца ўнутр гэтага карабля, і там ёсць нейкі рэсурс, які нам патрэбны, таму я ім скарыстаюся. На выбар мы бярэм альбо пісталет, альбо стэплер. Возьмем пісталет, бо я магу на яго хоць больш патронаў. Зноў высаджваемся на карабель, і мы паўтараем тую ж самую цепочку, ланцужок, які рабілі раней. Галоўнае пратрымацца стэплер і дыракол. Тут офісныя ўвогуле ёсць караблі з рознымі паперкамі. Наша мэта тут. Адключаная сістэма. Ага. Вось, мы можам адправіцца... я зразумеў. У караблі адключана электрычнасць. І калі што, карабель называецца прывілегаваны поні, каб вы разумелі. Мы, каб што-небудзь зрабіць на караблі, нам патрэбна вяртаць электрычнасць да яго. І паветра таксама. Прапаную наступнае. Ідзем да генератара, уключаем святло, ідзем у заднюю частку карабля і шукаем там паліва. Ну, таму што паліва нам у любым выпадку спатрэбіцца. Праходзім мы, атрымліваецца, карабель вось такім чынам і альбо пра абедзеную залю праз нешта такое і вяртаемся да ўвахода, да галоўнай часткі карабля. І там вырашым ужо. Давайте глядзім гэты поні. Ага. Люксовый корабель. Усе дзверы адчынены. Сістэма бяспекі адключана. Гэта значыць, што ўсе дзверы ўвогуле нельга зачыніць. Мы тады ў хорары?
Ага, там є турель. Яка не буде працювати, правильно? Я чую там некий звук дивно. Так, у нас час не бесконцы. Забираем речь тут. Нема... Ага, їх нельга чинити, тому що немає електричності. Добре. Дренно, насамрэч. А, блин. І там я не доглядел, тому що у мене немає електричності. О, там прибиральщик у там боку. Електричність ось тут буде. Що хоч таке? Passengers using XTC stims are requested to keep their shrieking and moaning below 80 decibels. Включили світло. О, а що? Ти откуда взявся? Паузуємо вентиляцію, нахрен їх. То поки вони можуть тут спавнитися. Добре. Я думаю, можемо почистити увесь корабель. А можна турелью взорвать? Я думаю, что она... Там сказано, что системы безпеки повинны быть выключены. Ну, коли я правильно все розумію, то вона зараз не працює. Тому що система безпеки виключена. Ось, бачите? Не працює. Гэта трейд гэтага корабля. Так, собрали тут. Вяртаемся тады. Вось праз эту частку. В принципе, она найбліжэйшая. Мы там усё роўно выползли. Пакуль адключана. Не-не-не, мне падаецца ўсё ў парадку. Павінна быць. У меня есть 5 хвілін, я яшчэ не буду паветра браць з сістэмы. Я со сваім працягну тут яшчэ. Оп, слизко. Угу. Что у эрлоке может быть? Я же не могу до своего корабля тут вертаться, правильно? Не могу. Идем в заднюю частку корабля до руховика. Оп. Ну, в принципе, справляемся неблагом. В сенсі, паліва. Вже нема паліва. Тільки підманують. Обяцають і обяцають. Так, калі мы пойдем тут, то мы зноў стыкнемся з гэтым месцам, дзе яны, я так разумею, з'яўляюцца. Давайте лепей яго не кранаць, пойдем у іншы бок. Ідзем зараз у галоўную частку корабля і адтуль спамкуем мапы. Ага, палова паветра засталася. Добре, пакуль не блага у нас справа атрымліваюцца. Ці могу я тут просто пройсці? Так, я могу. О, блин. Сколько вас тут? Знову зараз з'явиться яшчэ. Пойду прокрадуся. Угу. Вось кавалак гэты, які нам патрэбны, ён знаходзіцца ў гэтай частцы. Добра, тады ідзем праз гэтую пляму. Каб то не было. Оп, я магу праскачыць. Не? Немагчыма. Она мяне пашкодзіць хутчэй за ўсё, правильно? Не, так глядзі, могу просто прайсці. Закрыем і яшчэ полностью закрыем. Оп, не тую. Кнопку натиснул. Ну все, в порядку.
Я чую кроки. І нікого не бачно. А. Цудовно. Оп. Ау. Так. Ви все ще тут? Збираємо вже ресурси, коли ми тут. Get them while they're popping. Нічого, нічого. Нам залишилось тільки все собрати і збігти отсюда. Прямо гэта респ ворогаў. Добра. Здабылі нашу частку, якую мы шукалі тут. Мы можам яшчэ пайсці за лутам, але у нас засталося хвіліна. У нас засталася хвіліна на нашага часу. Да паветра не пойдем, пойдем просто отсюда. Нахрен. Ну все, бывайте. Доброго вам вечера. Не туди забег. Вы бачите? Я тут пробегу. А, не. И тут я пробегу. Закрывайся. До свидос. Выбраліся з корабля, зарабілі сабе яшчэ нейкую кавалачак, я так разумею, мне он спатрэбіцца для крафта далей. Ежы яшчэ больш. Я так разумею, можна, ў прынцыпе, ежы пакуль да халеры. Можна просто ўзяць і паесці. Пасядзець. Так, у нас ёсць нейкі зампер. Ага. Вельмі эфектыўна супраць механічных ворагаў. Добра, калі што будзе... WCG rewards proactive work. I'm making a note for your parole hearing. Добра. Тады мы гэты запер будем браць, калі супраць нас будуць электрычныя ворагі. У асноўным гэта сістэмы бяспекі, я так разумею. Каб я мог браць два прадметы, то я б браў, можа, гэта пісталет і яшчэ наверх запер гэты невядомы. Што-то нешта яшчэ нейкая корка латексная, незразумелая. І бокс, з якога няма нічога зрабіць. І там ворагі нейкія, не хапае паветра. Там ёсць ежа. Блин, нешта небяспечна. Зачыніць дзверы немагчыма, але ворагі не вельмі моцна. Давайте праз ніжні карабель пойдзем. Бо верхні нешта зусім небяспечна выглядае. І вось тут знаходзіцца прынтер, які нам патрэбны. З яго мы зробім картку грамадзяніна. Але перад гэтым мы пачнем. Яшчэ? Ну, у прынцыпе, нарм. Яшчэ 3 запасных дні будзе ежы. Мы можам, калі шчыра, мы можам так-то і праляцець міма карабля і не абавязкова падбіраць усё смецце, якое я падбіраю, але ж гэта ж я. Можна заперам гэтым карыстацца, ён будзе ўсё роўна з намі. Цудоўна, мы можам, у нас ёсць зброя супраць сістэм бяспекі. У гэты момант мы падключаемся ў задняй частцы карабля. Нам вельмі блізка ўключыць электрычнасць, але яна і так уключана. Гэта я ўвогуле не разумею, што нейкі працоўнае месца. Што ты такое? Крэл Хаулер, стальныя сосны. Добра. У галоўную частку карабля можна прыйсці. Ну, у прынцыпе, дзверы тут не зачынены. Святло ўключана, таму мы просто аглядаем, можна сістэму бяспекі зараз адключым. Добра. Ці варта зараз адключым сістэму бяспекі? У нас ёсць трошки... О! Добра. Тут шмат гэтых плям. Сістэму бяспекі мы адключылі ўдала. Забираем тут палево. У нас осталось 17 секунд. Спешаемся.
Где тут? Это зачинено? Это отчинено. Я могу нечто потратить? 5 секунд. Ай, холера зим. 2 секунды. Добро. Ну, добра. Мы собрали необходное нам это самое паліва, якое змогли там. А не, там у вугле паліва ніякого не было. Пум-пурум-пум-пум. А не, одно все ж таки собрали. 200. Электрычнасць, вось ён залез з электрычнасцю. Ідзем далей, да галоўнай частцы карабля атрымліваецца. У нас не толькі шмат варыянтаў. Турэлі зноў працуюць. О, блин, что такое? А, ён... Сур'ёзна. Нас турель заўважыла і прастраліла там. Где ты? Турысты выбухнули. Прибрали, прибирали. Напужали. Высовываются яны. О, боже. Бывай. Пойдем далей. Вось тут нейкія працоўныя столы. Турыст. Что з вами? Як вы працуеце? Можна палепшыць батарэйку. То бок мы тое смецце, якое мы знаходзім, мы можам... Ой, послізнуліся трошки. Добра, удалося. Мы нейкае смецце можам паляпшаць і сабе атрымліваць. Пустите меня далей. Двери зачинить я не могу полностью, там яны могут отчинить что-то угодно. Перепашивать меня. Турист, давай. Ха-ха. Так, идем в уголовную частку корабля. Забираем. Нечто подобрать можно. Ось. У вас набегло. Паветра скончваецца. Так, а дзе яно тут ёсць? Оу, добра. Нам вельмі хуценька забіраем. Забіраем данные корабля. Дзе знаходзіцца тое, што нам патрэбна? Гэтая частка тут. У прынцыпе, мы можа не будзем усё збіраць, мы забіраем гэты кавалак просто па дарозе, калі будзем бегчы. І збегаем да выхада. У нас 3 хвіліны засталося. Пригожа. Добра. Знайшлі тое, што патрэбна нам было. Подобраў. І на выхад. Оп. Турель мною зараз не задоволена. Ёсць. Цудоўна. Паляцелі адсюль. Уф. Ежа мы амаль не зрабілі, але зрабілі яшчэ дастаткова паліва і новыя прадметы, які дазволяць нам нешта збудаваць, я так разумею. Мы сейчас смецце перерабляем. You clearly need help finding the parts required to build these useful items.
І в You чому? need a part locator. Ага, локатор The запчасток. parts locker for a glow bulb to build one with. Окей. Are you looking for a glow bulb? Because the Steve is all out of those. Okay, let's employ some out-of-the-box thinking. A glow bulb could be constructed from plas and Ми bio. можемо зробити некоторі частки самостійно. Добре. Робимо. I'm surprised that you're hanging around here looking at that glow bulb. When you could be at the workbench building a Стил part locator. добре уявився, малайчина великі. Так, ось він локатор, який дозволить нам запчастки шукати. На диск Elysium відправляється одразу 10 тисяч. Вітаю, Кадалус. Калі што, у узнагородах з'явілася узнагароды за 10 тысяч. Таму калі вы рэзка жадаеце нешта прасунуць, у вас ёсць 10 тысяч, гэта будзе значна прасцей. Вітаю. Так, збіральнік гэтых самага паліва. А што ён робіць? 25% скокаў не выкарыстоўваюць паліва. Угу. Значна прасцей зараз будзе пошук запчастак. О, запас яшчэ кіслароду можна падвысіць. Цудоўненька. Цудоўненька. Я магу нешта пабудаваць яшчэ? Я зразумеў, яны вельмі шмат каштуюць. То бок усё гэта вельмі карысна. Я магу зрабіць сабе рэч, але яна, дарагая. У нас усё яшчэ няма лінейнага прынтера, каб зрабіць сабе картку грамадзяніна. Каб мы маглі запусціць гэты, як ён, ФТЛ, сверхсветлавы рухавік. Добра. Гэта у нас ёсць. Гэта у нас ёсць. Нам не патрэбны зараз часткі. Вось. Таму мы пойдзем праз тое, дзе прасцей прайсці увогуле. Нам-то, калі шчыра, я думаю, нават у гэтай частцы мы нават і не спынімся, мы просто скокнем. Давайте по гэтай просто проскочим. Оп. Скокнули. Тут есть палево. От 2 до 5 палева. У нас есть ежа, тому давайте зазірнем вы сюды і потым скокнем ужо до месца, куды нам реально патрэбна. 4 палева мы атрымалі. І скочым до прынтера лінейнага. Вось он наш неабходны. Ну что, высаживаемся. Патронаў усё менш. Угу. 23 толькі. Нам трэба вельмі асцярожна глядзець карабель. 23 патрона гэта літаральна на не той, каб шмат ворагаў. А ворагі тут... такія сабе. Давайте возьмем гэты стэплер. Не, 12 патронаў гучыць як зусім нічога для яго. Давайте рызыкнем. Мы высаживаемся тут. Ці ёсць тут нешта месца, якім можна адразу пайсці пашукаць патроны? Не шукаю. Не. Тут не будзе патронаў месца знайсці. Окей. Зараз будзем эканоміць. А для гэтага лепей па стелсу. Предмет. Чего боку, так? Пум-пум-пум. Ага, туристы там. Добре, у ту частку корабля мы увогуле не пойдем. Это вось нижняя тут. Оп. Пошкодження отримали. Так, 12 патронов для степлера это... Оп. Яшчэ зараз. Мы можем, калі ласка? Ау! Не страляйся! Турель там, блин. А где там наш... Вось, запер. То бок ён адключаецца яшчэ часова. Працягваем. Забрали. Оу! Гэта амаль не жадаю загінаць.
Оп. Добро. Идем далее. Экономить патроны, я сказал. Не буде такого. Треба динамітом користуватися. Блін, я про його забуваю, що у мене його 32. Так. А, я пропускаю головную рубку. Ось тут. Давайте. А, вы глядите, какая корыстная. Упс. Альбо не. Hello? Я тут. Иди сюда. Трималася. Блін, дайте-ка момент. Ось. Вроді казав, патрони потрібні, каб їх економити. Згодний. Мені потрібно 300 тисяч патронів, як мінімум. І ще трошки зверху. Так, мапа есть. У нас частка, яка нам потрібна. Нам потрібен лінійний принтер. До її можна добратися ось сюди, і в принципі ми можемо збігати з цього корабля. Там туристы есть. Есть нечто еще худенько подобрать. Ось так. Починили. Идем. До этого боку подойдем туда. Беремся. Оп. Такая неприемность здарилась, а? Так, десь тут есть предметы, які нам потрібні. Нагадую, у нас не безконций час тут. Все добре, але мені це все потрібно. I knew that I selected the right client to rehydrate. Пум-пум-пум. Пиральщики собрались тут. Есть. А, я еще некий предмет тут не подобрал. 10 он тут. О, чудовно. Розного сміття понабираємося. Оп. Шкода, трошки було зараз. Отключим систему безпеки. У нас є 45 секунд. Убираем все и побегли. О, блин. Ладно. О, я ж поднял патронов. Вы поглядите, я набрался больше патронов, чем пришел. Кайфы. Ці потрібно нам нечто яще. Будем ризикувати запалювати? Ні, не будем, ще далеко знато знаходиться. I know you are looking forward to receiving a special commendation. Please keep looking forward while you search for an ID card. Угу. ID-картка нам ще потрібна буде для нашого лінійного принтера. Это що? А, можна використовувати, зараз ми ще на цьому кораблі знайшли таку штуку, яка дозволить нам часово керувати турелями. Що для цього потрібно? Просто дозвол. Ага. Добре. Я навіть не упевнений, як це все. Ага, а чим, як їм користатися? Лінійний принтер чудовно. А як шукати необхідні нам частки? Рандомний трейд ми можемо отримати отсюди. Ага. Вороги, виглядає так, бо цим ворогам у яє нема. На гэтым кораблі. Давайте гэтым скарыстаемся. Я не упэўнены, што гэта такое. Альбо гэта просто кропка. А, мне не патрэбна нічога рабіць. Збегаючы лятун мы. Што гэта?
Угу. 10%, што пірацкія караблі, я такіх яшчэ не бачыў. Пірацкія караблі не будуць следаваць за мною, калі перасоўваюць наш карабель. Бок мы можам яшчэ пазбягаць ворагаў. Пустое месца, нейкія рэсурсы, яшчэ рэсурсы і ID-картка дзесьці ў тым баку. Дайце мне момант, літаральна. Зараз буду. Так. Паглядзім. Далей, наступны крок. Мы можам паляцець вось гэтае небяспечнае месца, і ў нас ёсць уже гэтая пячаць. Так. Зараз я выключу паведамленне, бо яны перачытаюць мне толькі. Так. Тут ёсць ежа. А што у нас па ежы ўвогуле? Ці магу, дзе яна тут? На 5 дзён у нас пакраху скончваецца ежа. Давайте паляцім вось сюды. Потым мы забярэм адсюль нешта карыснае. Толькі там нейкая незразумеласць. Ну там разбярэмся, давайте. Ляцім сюды. Сюды за ежай. 5 ежы атрымалі. І вось праз гэту незразумеласць праляцім. Нам патрэбна гэты прадмет, усё роўно ён будзе карысным. Прыстыкуемся да яго. Пагналі. Самы час высаджвацца. Так, Nebula Twister. Месца збора рандомнае. Я не ведаю, што гэта адзначае. Добра, мы пойдзем на галоўную частку карабля, як звычайна, і адтуль будзем... Яна вельмі блізка. У нас уже быў такі карабель падобны. Тэрапеўтычны карабель. Вось, мы можам яшчэ сабе гены нейкія дадаць. Так, зачыню гэты праход. Пайду сюды. Шкада на турыстаў, калі шчыра гэтага запера, можа вось гэтым карыстацца заперам. Так жа сам працую. Іх патрэбна 2. Ну, такое. Под пытаннем, што лепей. На диск Elysium яшчэ адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі. Ну што, час дадаць трохі генаў. Замяніць на навігатара. Прыцэльнасць вышэй. І мы атрымліваем сабе грошы за кожны 1% зару, які мы страцілі. Давайте сабе прыцэльнасць нашу падвысім. Оп. Оп. Дзе хто? Ты можаш, ласка, выбухнуць без маёй траты рэсурсаў? Дзякуй вялікі. Забрали ўсё тут. Зачынім гэтую дзвер. Можна да сістэмы бяспекі, калі ласка, пралезці? Пачакайце-ка, тут жа было нешта паказана на мапе. З іншага боку? Так, маю рацыю. І на диск Elysium яшчэ 9500. Не хацелі сабе у вас івент. Перманентна адключыць сістэму бяспекі. Не тое, каб я бачыў яе шмат. Давайте пакуль не буду. Нічога не буду кранаць за гэтым. Are you tired of being a thorn in the side of society? Therapy terminals turn thorns into roses. Усё, у нас ёсць даныя па усяму караблю.
Патрэбная нам частка знаходзіцца вось тут. Пры гэтым у цэнтры вельмі шмат усяго лута. Думаю, што мае сэнс. У заднюю частку карабля мы, можа, не пойдзем? Бо няма сэнсу, я не бачу для чаго. Тады наш шлях будзе, пройдзе вось так. А, вось тут. Тут могуць быць патроны. Давайте праз ніжнюю частку карабля, вось тут, у гэтых тумбс, як яны, праз склепы пройдзем, зайдзем у цэнтральную частку, атмасферную, і пройдзем да рэактара туды. Тады мне спатрэбіцца... Давай, адчыніся. О, там турель. Самый момент. Видите, что скористаюсь-ка я этими своими пунктами. Включаем систему. Зусім. Вельмі неудала яна тут размешчана. Быццам бы 10 тысяч да дыска Elysium не дадаліся. Дайце-ка праверу. Я выбачаюся, калі я літаральна дадаў сёння, і у мяне не было магчымасці пратэставаць. Давайте я яшчэ раз пераправеру. Зараз ручкамі дадам. І бачу. Давай-ка, дзе ты? Так, моя памылка. Зараз я выправлю. Так, меняем тут. Оп, ёсць. Выправлена праблема, і зараз я яшчэ ручкамі дадам. Дайце яшчэ момант. Так. На дыск Elysium отправляется 10 тысяч у нас, 2500, 25 600 становится цалкам. Праблема выправлена, зараз я яшчэ гэта ў спіс лідараў таксама дадам. Каб вам было бачна адразу. Тое, што бачна мне. Вось так выглядае спіс. Зараз павінна было быць выправлена. Поехали. Выправілася. Калі што, гаварыце. Турыст там знаходзіцца, але мне патрэбны не турыст. Кожны раз. Дайце-ка мне трошки... Ага, не атрымаў я сабе. Я разлічваў знайсці трошки патронаў сабе. Зачынім гэту... Ух ты ж, ёп! О, як усё дрэнна. О, як яму похрен на тое, што я раблю. Каб здав. Сустрэўся сабе сябра. Турыст. Ты уже не сур'ёзна, калі шчыра. Ну. Оп. Так. Я спадзяюся, яшчэ аднаго такога велізарнага мы не сустрэнем зараз. Час пакрыху скончваецца. Зачынены 25 пунктаў, каб адчыніць. Ну ладно. Патронаў сабе пазнаходзілі. Кайфы. Справа ідуць угору. Ага, вось он тут рэспіцца. Давайте сабе паветра трошки набярэм. І. Блин, так шкада. Кожны раз. Страляю і плачу. Мне хтось... я атрымаў прадмет, які мне патрэбны. Забираем усё, што тут ёсць. І, ў прынцыпе, можам сыходзіць з карабля.
калі паглядзець, то, в прынцыпе, што ў нас па інвентару? У нас хапае паліва на 10 скокаў і ежа на 7 дзён. Пунктаў таксама няблага, і з астатнім, то, в прынцыпе, ўсё добра ў нас. Давайте паляцем адсюль. Набраліся розных рэсурсаў, якія я ўсё яшчэ не ведаю, як нармальна прымяняць. Так, вось гэта. Што, для чаго ты патрэбнае? Дадатковае здароўе. А давайте зробім абавязкова. Вось, у наше адзенне трошкі нас будзе бараніць лепей. І форма яшчэ. Кліент атрымлівае на 50% больш патронаў у сваіх гэта самае, субсідіях, карацей, у пачатку, калі нам даюць патронаў, нам дадуць на 50% больш. Добра. Ну, гэтага нам яшчэ не пабачыць. На што-небудзь хоць. Мы неяк можам адзначаць, як адшукаць нейкі прадмет, каб нам рэсурсаў паказалі на яго. Я так разумею, пакуль мы не здабудзем сабе картку гэтага самага грамадзяніна, мы нічога, ніякага прагрэсу не будзе. Стівенс трымаецца, малайчына, ні разу яшчэ не памёр. Ну як? Адзін раз толькі і памрэ. Так, можна яшчэ ежу, і нам кудысьці ўніз трэба за нашай ID-карткай. Твістер генаў. Што ён зробіць? Рандомны трейд робіць. Угу. Альбо дрэннае, альбо добрае, я так разумею. Давайте. Мы страцілі нашу прыцэльнасць і атрымалі не... піратаў пабачылі. Ну, атрымліваецца, што я зараз сабе нічога не магу зрабіць, мне трэба сюды адправіцца, і мы ў любым выпадку на піратаў трапім. У нас змяніўся... Што, неспынны. Оу! Наш трейд неспынны. Дзверы каля нас аўтаматычна адчыняюцца. Гэта адначасова і добра, і дрэнна. Мне не падабаецца. Я лепей буду зачыняць дзверы за сабою і не даваць ворагам проста бачыць скрозь іх. А так яны самі па сабе... А яны будуць зачыняцца аўтаматычна? Не, аўтаматычна зачыняцца не будуць, таму што мы не спынныя. То бок мы можам проста бегчы скрозь карабель. Гэта вельмі добры трейд для нейкага там спідранера, вось для каго гэта дакладна вельмі карысная рэч. Збіраем рэчы нашы. У ворагаў на палову менш здароўя. Угу. Бутік жывёл. Гэты карабель нейкі. Галоўная яго частка вельмі далёка знаходзіцца, нам прыйдзецца нармальна так прайсці з месца, дзе мы будзем высаджвацца. То бок это ўлева адразу і да канца, ў прынцыпе, каб знайсці ўсё на караблі. Бутік жывёл. Ага, я зразумеў. Кіті-бот. Шчаслівая жывёлка. Кайфы. Добра. Зачынім тут. І гэта зачынім тут. Блин. Ці варта нам у цэнтральную частку? Не, давайте спачатку спампуем усю карту. Всю мапу нашай тэрыторыі. О! Турель. Халя разъем, пройдем далей. Где там у нас? Вось. Ёсць. Ага. Два прадмета ў цэнтральнай частцы, вось эту, якую я абышоў якраз таки. Угу. Ідзем тады праз хаб, вось сюды. Жудасна дзіцё, гэта дзесьці. О, бегаюць.
Собі. 6 хвилин засталося у нас. Ворогов не бачно. А де предмет? Ось тут? Зачинений? Ось, предмет, який був потрібний у зачиненому контейнері. Так, мы собрали достатково, у принципе. Давайте далее глядать корабель. У нас справа неблагая, довольно простые корабельники. Мы можем ресурсов собрать, давайте сберем их. Бо вороги мають тільки на полову свого здоров'я, это щастейка нам. Бывай. Зомби-катошков не будет? Не ведаю. Шира не ведаю. Так. Где предмет? Есть. 4,5 хвилины у нас. Да блин. Сколько их там? Предметов не засталось и не засталось. Добре, идем далее. Шанс у нас конь. Валера. У нас есть что-нибудь там? Там ничего нема больше. Мы самое корыстное забрали уже. Там. Не разобрался, як двери працюють. Где предмет? Ось там. Мне подається, ми, в принципі, можемо зараз обнести увесь корабель. 3 хвилини 40 секунд. Ну так, ми зараз заберемо малю все. Очиняйся. Вибираємося з этого корабля. Так, у нас тільки 2 предмети засталося, які ховаються за турелью. Тому нахрен його. Цудовно. Паліва не тільки в шмат, їжа так само, але щось є. Далей поляпшені. Кіті-бот. Ха-ха. Так. Угу. Гэта пастка для ворагаў. Ён будзе выдаваць гукі і ворагі. Будзе не котик зомби, будзе котик робот. Каточки. Понеслася. Кіті Хантер. Ага, іх можна будзе потым знаходзіць, калі я адчыню гэтую штуку. Ну добра. Кайфы. Далей нам усё яшчэ патрэбна трапіць да гэтага карабля. Як мы пойдзем? Альбо праз гэта? Что тут? О, там босс. Есть. Не-не-не, тут без святла. Медичный терминал. Давайте вот сюда полетим, ниже. Там потом кусь такі. Мудрі. Блин, пираты. Поблизу. Давайте на гэты корабель высадимся. Там не только шмат ворогаў і даволі проста будзе. І плюс ёсць асабісты прадмет. Скарыстаемся гэтым. Вось яны кіті-боты. Давайте возьмем с собой. Просто тому, что весело. Так, здымаем с паузы. Тэатр ёсць. А, тэатр по типу медычны тэатр. Добра. Гэта амбулаторыя, карацей. Такая дапамога. Корабель. Ага, вот что значит святла нема. Разумел. Блин.
Ну, нешта не вельмі зручна. Я думаў, што такое сабе будзе, ну, не праблема ўвогуле. Але выглядае, што будзе праблемай. Там турель яшчэ. Открывайся. Ёсць. Бывай. Блин! Мой трейд! Гэта кабзда. Ён чыняць дзверы, нават калі яны зачыненыя. Здароўе, вяртаем сябе. Так, што нам рабіць, што нам рабіць, што нам рабіць? У нас там ёсць каточак. А, вось гэта, калі я падыйду, яна адчыніць яе зноў. Оу! Пеппер, гэта ты зразумеў. Рэкбот. Секбот. Мы разлавалі сістэму бяспекі. Зразумеў. Мы актывавалі нейкага бота і бяспекі тут, і ён зараз за намі пойдзе. Блин, а як нам прайсці далей? Может, тут павінен быць праход. Ёсць. Так, калі гэты бот актыўны, ці можам мы яго адключыць неяк? Оу, жоўтенькая. Жоўтенькая, што ты азначаеш? А, радыактыўная? Халера, добра. Дайце-ка мне момант. Мне зачынілася чатка. Я жадаю паспрабаваць кота. Я ж нічога не пабачыў, як ён спрацуе. О, глядзіце, пракажу нейкі. Ау. Гэта. Так, я трошки, у мяне ёсць радыяцыя. Нінау. Гэта якраз такі робот гэты? А, вось то ён там пайшоў, секбот. Секбот гэта моцны вораг. Халера. А мне нешта тут патрэбна? Слухайте, давайте сидим за этой корабля, некая херня пачынаецца. Ждаю просто улететь отсюда. Выпустите меня отсюда, коли ласка. Блин, не подобается. Так. Полетели. Разберемся потом. Что это? Ага. Зброю можна знайсці потом. Яшчэ раз, дзе можна знайсці? У тэатрах гэтых вось якраз таки. Больш верагодна, што мы знойдзем патроны для стэплера. Добра. Отправляемся праз пиратаў. Пираты, калі ласка, не бейте нас. Забрали ежу. І яны нацеліліся на нас. Зараз ён будзе лётаць за нами. Ляцім ад іх. У нас есть трейд добрага летуна. Мы можем пазбягаць іх трошки, калі пашанцую. Невысокая верагоднасць, калі шчыра. Ага, і то бок яны будуць следаваць за мною паўсюль. Ага, окей, добра. Насаджваемся на карабель. Бота возьмем з сабой. Картку грамадзяніна нам спатрэбіцца зараз. Уваход. Зноў жа, робім наступнае. Ідзем у галоўную частку карабля, забіраем мапу і разбіраемся там далей. A tethered pirate vessel is preventing use of the Steve. Да гэтага сама, да гэтага карабля прысасаўся пірацкі карабель, і таму мы не можам зляцець. Вось як гэта працуе. Давайте спачатку даведаемся, што знаходзіцца ўвогуле тут. Пірат на гэтым караблі. Так. Карта ёсць, нам усё роўна ў заднюю частку карабля.
Ну, полетели тады. Бяжым у заднюю частку корабля, нам все равно туды патрэбна. Добра. Я перадумаў, я пойду вось тут. Я так разумею, яны рышчуць па ўсяму караблю, шукаюць мяне. Я не ведаю, як гэта працуе. Зачиняйся. Закрыть. А, и ты яшчэ тут. Холера, холера, холера. Котик, котик, допомагай. Мяу. Побегли. Ай, холера с тобой. Бежим далей. Сколько вас тут? Секьюр-бот. Отключить их, ты придурков. Так, треба вертатися до цього корабля. Побігли назад. А? Передумав. Котик. Мяу. Бежим, бежим. Котик, бежим. Бежим, тримайся. А! Не-не-не-не-не-не. Выпустите меня отсюда. Оббегаем, оббегаем, оббегаем. Турель. Вихляем, вихляем. Влево-право, влево-право. Котик, мяу. Улетели. Кобзда. Добро, мы собрали... Мне подается, мы собрали... Слушайте, мне подается... Мы не собрали то, что... Зачем мы прилетели? Я забылся взять картку. Я настолько был бег усяго. Блин. Режим локации. Это что такое? Ага. Але мне патрэбна нейкі канкрэтны кавалак, я магу адзначыць, што мне патрэбна. Каб ён мне гэта знайшоў. Давайте паляпшэнне для нашага пісталета базовага. Ну, таму што чаму бы не, правильно? Блин, а мы можем высадиться? Мы не можем. До наступной ID-картки придется яшчэ лететь. У нас няма. Мы ее не здобыли. Картку громадянина. Так, нам спотребится в іншым месцы я забирать. Я уже не могу высадиться яшчэ раз. Это ранее я прилетел сюда, где я, и вось наступная 10 там упереди. Ось за ёй полетим. Там было трошки складана, я был занят іншымі справами. Так, гэта корабель. Там два пирата. Угу. І вось гэты кавалак для паляпшэння пісталета вось у гэтай частцы. Ну добра, мы паляцім усё роўна наперад, нам трэба картка гэтая за ёй. Так. Я быў упэўнены, што я яе забраў, калі шчыра. Я быў упэўнены, што яна са мною, але там было так нешта ўсё раптоўна. Возьмем тазер, тут няма гэтых самых. Ну, котка нам дапамог. Было зручненько. Яшчэ ён робіць блин, турель. Так, добра, улева мы адразу не пойдзем, пойдзем праз генератор. Турелі. Колькі вас тут? А можна, калі ласка, без гэтага, а? Пчалося, блин. Бот активовался. Что ж с вами не так? Отчепитесь. Выпустите меня. Не-не-не-не-не-не-не-не.
Life support systems critical. Перший. Client expired. Steve cleared for return to Наш Quadar. клиент, наш вязень, только что скончыў сваё жыццё, але гэта не канец гульні. Гэта яе працяг. А зараз наш карабель, на якім знаходзіцца 1 мільён гэтых вязняў, знойдзе яшчэ каго-небудзь на замену нашаму Стіву. І адправіць яго за рэсурсамі, якія патрэбны для запуска карабля. Steve cleared for docking. OH&S violations have resulted in a premature end-of-life situation. Recruiting replacement client. Ллойд. Issuing WCD client care package. Пасадзілі ў турму за то, што ён занадта збіраў шмат рацыёнаў. Яго трэйд, маленькі апетыт. 25% шанец, што ён не з'ясі нічога, калі мы адпачываем альбо перасоўваемся наперад. Атрымалі сабе кампенсацыю рэсурсамі. Congratulations. You have been selected to assist with an Стыў emergency памёр. staff turnover. Яго зажала з усіх бакоў і застрэліла. Ён перажыў папярэднюю высадку з катом і вось гэтую высадку не перажыў. The parts you need are a line printer and an ID card. Нам патрэбна знайсці зноў жа лінейны прынтер і ID-картку. Feel free to Праблемы use ўсе items тыя ж. constructed by a former client. A little scrubbing. Калі ласка, карыстайцеся прадметамі, якія былі зроблены папярэднім кліентам. Трошкі яшчэ пачысціце іх перад карыстаннем, калі ласка. Ага, лінейны прынтер у нас ёсць, то бок у нас застаецца толькі картка. Правильно? Без праблем. Адпраўляемся. ID-картка вось там. Крама. Можна набыць розных рэчаў, але нам гэта не вельмі патрэбна. Гэта нам таксама не тое, каб... А куды можна так адправіцца? О, вось тут можа быць шмат. Там вельмі не хапае паветра, але там можна ўзяць, сабраць сабе патронаў. Туды і адправімся. Бывай, Стыў. Вітаем Ллойда. Возьмем з сабой вось гэтае. Мы тут спецыяльна аддзеле патронаў. Нам нічога асабістых прадметаў адсюль ніякіх не патрэбна. У гэтага карабля няма цэнтральнай цэнтральнай часткі, таму прыйдзецца аглядаць усё самастойна ручкамі. Так. Стыў у нас много не есть. О, не Стыў, вы бачыце, ўжо Ллойд. Наш шановны Ллойд. Оп. А што ты зробіш зараз? Я ўсё зачыніў. Сядзі там. Ідем далей. Оп! Турелька. Так, што у нас там у тым баку? Ага, зразумеў. Не трапіў. Можна адчыніць, калі ласка? Трошки ежы. Тут трошки нічога. Поп'ем кавы. Ну, ты трапіш сёння? Ллойд! Кофе. На кофеине сядзім. Так, у гэтым баку хутчэй ўсё нічога не будзе. Так, нічога і няма. Яшчэ патрончыкаў. Мне падаецца, там, дзе я зачыніў гэтую галаву лютаючую, там былі патроны на ложку. Можа, варта будзе схадзіць потым паглядзець. 50%. Так, паветра скончваецца.
Треба худший. Блін. А? Ну, ні. Не послизнись. Систему безпеки зараз виключаємо. Побігли далі глядати. У нас є трошки часу. Это не патроны. Очиняйся. Добре. Не вельми добре. Патроны были, все ж таки. Я вертал все, я обошел весь корабель. У нас осталось 50 секунд. Давайте попробуем не померьте. Палива нема. Я не поглядел, куда лететь. Треба было лететь туда, где есть палево. У стыва, коли что... О, блин, еще стыв. Не, некий стыв. Стыва нема. Ллойд. У Ллойда нема палева. Мы захрасли уже. Так. Дрифтовать. Поедим 3 ежи и стратим 33 здоровья. И это будет вся наша ежа. Дрифтовать. Стыл 2, так. Навошта запоминать их, правильно? Вось тут есть ежа и усе матэрыялы. Паліва тут магчыма і усе матэрыялы. Нам патрэбна і ежа і паліва. Senior Scribe. О, тут нейкія... Блин, нейкая дзіўная, карацей, гэта будзе вельмі дзіўны карабель. Нейкі тып ворагаў, нашыя сябры. Але яшчэ ёсць шторм туманнасці. Ворагі з больш ніжніх узроўняў, то бок, ну, з большай высокай складанасці ўнізе, яны будуць таксама. Давайте рызыкнем, мне падаецца, альбо стыў скончыцца на гэтым. Мы зараз страчваем ежу і паміраем па круху. Нам трэба здабыць ежы. Што мы зараз і зробім? Вельмі дрэнна зараз усё для нас кончыцца. На корабле есть некоторые вороги нам сябры, нагадываю. Тому не открываем огонь, як толькі кагосьці побачым. Так, что у нас есть? Необходное нам палево находится вот тут. Тут кавалок нейкие, частка. Палево находится у задней части корабля. Нам потребно палево здобыть в любом выпадку, так что идем туда. Я не веду, хто наші сябри, я сподіваюся, скрю, які більш моцні. Ти ворог? Ти ворог. Угу. Яны яшчэ улятаюць ад мяне. Я не веду, ці варта мне з імі змагацца, там уралішча. Нахрен вас. Бывайте. Зачиняем двери. Обойдем з іншого боку. Блин. Вы навіть не полетите сюди. Капзда, я сам себе заблочу. Да ё-моё. Блин, У їх поводин... О, дякую велике. А вот это наш сябр. Он там з ними разберется. Давай, наш сябр. Коли ласка. Ты разбирайся, я збираю ежу. Ежа. Ежа. Я тут поем. Я сподіваюся, ви не супроть. Наш сябр вельми моцний, нам пошанцевало.
Так, праз гэты бок ідзем. Можам адчыніць. Угу, павелічальнае шкло, якое нам не вельмі патрэбна было. Мы не за ім сюды прыйшлі. О, турель. О, добра. Это можем худенько паветра забрать? А где оно? А, вось. Добро стреляю, говорю. Лётаючи. Паскудник. Давайте, так, план такие. Берем. Забираем все тут. Помираем. Нет, я передумал. Давайте выбираться отсюда. Палево есть. Я же трошки подобрали. Полетели далее. Давай. Ну куда ты так добро стреляешь, а? Полетели. Нормально такие же. Трошки палевом. Что это? Ага, можна больше буде патронов знаходить. Цудовно. Я не супроть. Those deep lacerations Pal detects are, no doubt, uncomfortable. Did you know that emergency medical care is available in Zonox vessels? Ну, мені подається, зрозумів, там можна лечитися. Так, краулер, якого є корисний для нас. Це самий ресурс, але можна за паливом злітати. Давайте за паливом пойдем. Коли його не хопить, а наступний раз буде більш неприємно. Так, тут у нас є що? Шмат ось гэтых скрайбов. Є ресурс, які нам не потрібні. О, яшчэ паліва можна знайсці ў гэта месца. Давайте мы можам апусціцца зараз. Як я зразумеў, вось туды, калі мы ўніз ляцім, мы падвышаем складанасць. Ты мы ўсё глыбей у туманнасць апускаемся. За некаторымі ресурсамі прыйдзецца ісці ў самую глыбіню гэтай туманнасці, але выбару няма. Вось, таму што, напрыклад, ID-картка знаходзіцца якраз такі глыбей. Давайте. Не патрацілі ежы, толькі здароўе сабе вярталі на гэтым скоке. Кайфы. Давайте невялічкі адпачынак. Ось тут. Угу. Тратили ежу. И идем на корабель. На кораблі няма электрычнасці. Каб яе атрымаць, прыйдзецца прайсці праз галоўны калідор, і ўключыць яе тут. Так і зробім. Так, это не ты. Не туды, это... Вось тут, налево. И мы прыйдем до генератора. Я надеюсь, тут треба знайсці их только вороги. Ага. Калі я ўключу святло, то хутчэй за ўсё запрацуюць гэтыя сістэмы бяспекі. Усе. Куды ён уляцеў? Угу. Няма электрычнасці, няма магчымасці адчыніць. Ну добра, будем разбирацца ў працэсе. Так, дзверы ёсць. Вяртаемся ў галоўную частку корабля. І як звычайна, спачатку знаходзім сабе мапу, потым будзем ведаць, куды нам ісці. Зачынена. А тут лютая пачвара. Оп! Чаму я цябе не заўважу?
Пайшлі адсюль. Закрылі. Аглядаем карабель. 3 лута тут. І там можна яшчэ нешта запусціць у глыбокі космос. Кавалак, які нам патрэбны таксама ў гэтай частцы. Добра, аглядаем вось гэтую ўсю тэрыторыю. Прыгожа. Так, часу глядзець на ўсё няма, на жаль. Таму што паветра у нас не бясконцае. Давайте пішацца трошки. Збіраем усё смецце і ідзем далей. Добра. Ляці. Давай. Бывай і ты. Да блин, я его не бачу. Иди там. Да и... Холера. Тільки здоров'я нам потратив на його. 50% наших повітря. Блин, завівся ще один. Добра. Собрали ресурсов. У прынцыпе, колькі у нас паліва? 6 скокаў, так? Мне падаецца, не варта дзеля гэтага толькі бегчы ў заднюю частку корабля. Пашлі адсюль. Просто збегаем. Бежим, бежим, бежим. Збеглі. А ніякай ежы, трошки паліва і галоўнае прадмет. Мне падаецца, это не той прадмет, за якім я прыляцеў. Я не упэўнены зараз. Спадзяюся, што той. Не той. Recycling helps WCG Мгм. meet its Мы можам obligations некаторыя прадметы as a разбіраць, good які нам не corporate патрэбны. citizen. It might also get you the materials you want to build the things you actually need. Можам пабудаваць вось гэтую рэч, а она нам патрэбна... Так, она нам спатрэбіцца. Мы можам пабудаваць яе і палепшыць спайкер. Окей. Вось гэта нам не патрэбна. Можна як разабраць вось цябе. А, ну не той шмат ресурсаў дасць. Навошта нам гэта траціць, правильно? Давайте зробім вось гэты прадмет. Ага, таксічны... Зразумеў. Можна страляць таксічнымі патронамі па ворагам вось гэтым пісталетам, то бок гэта па стэлсу. Мне падаецца, не ва ўсіх варыянтах нам стэлс падыдзе, у асабістасці з піратамі, таму пакуль яго нават у разлік не бярэм. З іншага боку, мне выбухоўкай часцей карыстацца б. Так, пам. Паляцелі далей. Тут ёсць патрончыкаў. Тут у нас ёсць карысны ресурс, які нам патрэбны. Давайте вось сюды. Злятаем. Вельмі шмат турыстаў. І у ворагаў яшчэ могуць быць ресурсы. Ну, ресурсы ў сэнсе гэтыя манеткі. Там паляцелі на гэты карабель. Там толькі плюсы сплошныя. Бясконцыя. Паўтараем. Усё як звычайна. Ідзем адразу за мапай. Нам трэба знайсці асабісты ресурс. Ау. Дрэнна выбухнуў. Мінус турыст. Мне падаецца, я пачуў яшчэ аднаго, не?
Где-то там. Вельмі просты будзе карабель, я так разумею. Можам, у прынцыпе, ўсё сабраць яго. Галоўнае толькі не спыняцца, працягваць ісці, бо зноў жа не бясконца у нас колькасць паветра. Амаль усё знаходзіцца ў гэтай частцы. Да сістэмы бяспекі можна і не ісці нават. І зайсці ў заднюю частку, каб падабраць яшчэ сабе трошкі гэтых паліва. Так, ідзем праз гэтую частку. Турыст. Оу, выбачце. А, там патрон. Ау, блин. Не хапае ресурсаў, каб адчыніць. WTG facilities, putting the WC in rehabilitation accommodation. Так, там турыст. А як да яго дабрацца? Турыст. Блин, я думаў, ён мяне не пашкодзіць, калі я так стрэльну. Працягваем. Мінус турыст. Ага. Там турель стаіць. І адсюль я магу выйсці. А, вось праз гэтыя дзверы я і выйду. Там вось. Оу! Бот актываваўся. Алера. Я магу адключыць? Слушайте, давайте электрычнасць адключу. А, я не могу ее отключить. Мне не подобается. Так. Радиация. Гэты бот зараз катаецца по ўсяму караблю, будзе мяне шукаць. І хутчэй за ўсё, я зараз на яго выйду. Оп! А мне што выбухнуло? Вітаю, турыст. Вы чуеце яго? Вось гэты бот за мной лётае. А, вось ён стаў электрычную пастку. Бывай. Паглядзіце на яго. Вельмі заняты робот. Турыст? А, у гэты бок я і збіраўся ісці. Яшчэ паліва. І, ў прынцыпе, гэта ўсё. Я толькі прапусціў адно месца, якое не магу адчыніць. Пайшлі адсюль. О, там грошыкі ёсць. Яшчэ грошыкі ёсць. Поляцели. У нас есть трошечки яшчэ ресурсаў. Я не думаю, што я збіраюся крафціць гэты спайкер в бліжэйшы час. Я бы лепей палепшыў свой дробавік. Так. Кліенты атрымліваюць 3 паліва і 3 ежы у сваім пачатковым пакеце. Добра.
Не будзе сітуацыі, як зараз са мной здарылася. То бок мне просто нічога няма. Угу. Ёсць такая рэч, якая можа вяртаць мяне да жыцця адзін раз, я так разумею. Але на яе яшчэ трэба рэсурсаў. Другі персанаж і пакуль што няблага трымаецца. Горш, чым папярэдні. Так, тут ёсць нейкая сфера варпа. Вось гэта мне спатрэбіцца. Слухайте, давайте вы сюды паляцім. Ворагаў не той, каб шмат. Варп-ключ яшчэ ёсць. Вось які мне... А, не, это варп-сфера. То вось сюды. О, тьфу-тьфу-тьфу, так. Вы что такое? Паглынае маленькія караблі. Гэта самыя кіты бездані. О, цудоўна. Мне толькі гэтага не хапала. Ну, як звычайна, мы тым больш яшчэ вельмі блізка да уваходу. Уваходу, да. Гэтага самага. Где-то там. А, блин. Слизко будзе. Блин. Слизко. Вернися. Кататься. Да блин, на, тримай. Вибуховушку. Оп. Так, security бот. Галоўна не сустрэць сабе. А можем security бота знішчыць без неабходнасці яго потом знішчаць? Тэарэтычна. Можем уже? Правильно? Так, патрэбна нам кавалак вось тут, але нам трэба глядзець увесь карабель, таму што дзесьці схавана яшчэ запчастка, якая нам патрэбна. Будзе карыснай. Бот. Калі табе стрэльну, ты ж не нападзеш на мяне? Альбо нападзеш? Ага. Цябе знішчыць будзе яшчэ тая праблема. Добра, я зразумеў. Праз ніжнюю частку пойдзем, але спачатку сістэму бяспекі давайте адключым. Карыстаемся нашымі пунктамі, якія у нас... А цеха хопіць нам. Оп, сістэма бяспекі. Оп. Будь ласка. О, цудоўна, цудоўна, цудоўна. Поўнасцю адключаем на гэтым караблі. Оп. І ўсё, ніякі нам бот не перашкодзіць. Можна забіць на яго. Бывай. Праслізнулі літаральна міма ворага. А, яна страляе, потом мне гэта выбухае, тое, што яна выстреліла. Добра. Не зразумеў. Нічога палепшня нельга. Давай-ка. Збіраем літаральна ўсё. Спаласосім увесь карабель. Тут ёсць паветра. Так, я да яго і накіроўваюся. Добра. Забярем яго. Так, а ў гэтых калідорах ёсць прадметы. Добра. Слизка яка. Ага. На. Оп. Удобна речі вибуховка. Так, паветра не хапаю. Але, зноў жа, добра, што я адключыў сістэму. Так, гэта каб адчыніць. Давайте, будем траціць ресурсы. Оп! Ворог? Где?
Упс. Бывай. О, китти-бот. Мы подобрали себе. Тоненько. Як же слизко, а? У Unreal Tournament была такая зброя кислотными ковалками кидалася. Так, подобное адчуванне. Я просто не адразу зразумеў, яна страляе падобнымі патронамі, ну, увогуле, як і астатнія, яны просто такога ж колеру. Я не думаў, што яны адрозніваюцца па механіцы. Але зараз уже вядома. Так. Оп. Сабралі і тут. Яшчэ китти-ботаў сабралі сабе. Нам засталося вось тую... А! Паветра. Я забыўся ўзяць паветра. Вось ты. Дай мне, калі ласка. Я толькі зараз уважыў, яго атрымліваецца паветра можна некалькі разоў браць. Я думаў, яно страчваецца ўсё, мне трэба яго тайміць добра, але насамрэч не, я магу прыходзіць за ім і некалькі разоў вяртаць сабе пакрыху яго. Яшчэ ворагі? Не, няма ворагаў. Оп, контейнер есть. И тут у нас, в принципе, все. Так. Грузовой корабель некий. Угу. Подымай своими ногами. Запомните. Не своей спиной. Вельми корыстные советы. А, вось мы і знайшлі тое, што нам патрэбна. А, гэта вось тое, што нам патрэбна было, але тут ёсць яшчэ схаваны нейкі кавалак. Вось вы. Ён схаваны, я так разумею, то бок мне патрэбна літаральна вочкамі глядзець. Таму што на мапе я ўжо ўсё сабраў. Як жа добра, што я выключыў сістэму бяспекі. Адчапіся, калі ласка. Праслізнуў. Оп, блін. Колькі вас там? Сабралося. Ау. Зачиняем двери. До свидос. Полетели. А, мы его знайшлі, варп-ключ. Я не ведаю, навошта ён патрэбны, але ён у нас зараз ёсць. І яшчэ дадатковую нейкую трубку. Вось гэта ўсё. Пакуль мяне не было, хтосьці паклаў на диск Elysium. Так, тут больш за 10 000 закінули. Ллойд трымаецца. У Ллойда ўсё няблага. Ну як няблага, хутчэй за ўсё ён падохне. Шансаў яго трошки павінны быць вышэй, але атрымліваецца пакуль так сабе ў мяне. У мяне менш здароўя, чым было у Стівена. Во, я магу свой стэплер палепшыць. Кайфы. Сеньор стэплер. Так. Яшчэ будуць паляпшэнні трошки з лагатыпамі. І паляпшэнні з узнагародамі і астатнім. Так. Але гэта ў будучыні. Пакуль як паспеецца. Пум-пум-пум-пум. Ну, у нас мы пакрыху набіраем ресурсаў. Становіцца трошки прасцей некаторыя моманты. Але незначна. Вось у нас адзіны шлях, гэта праз медычны... Што ты? Медычны тэрмінал там ёсць. Добра. Шмат турыстаў і пісараў трошки. У нас... Не тое, каб шмат ежы. Нам бы адпачыць, насамрэч. Мы можам ўсё здароўе ж сабе тут увяртаць. Так, давайте злётаем і абавязкова высадзімся сюды. Нам у першую чаргу за здароўе.
Так, нам не пашанцавала з караблем. Карабель без электрычнасці. Палячыцца можна будзе ў цэнтральнай частцы, праз якую хутчэй за ўсё будзе вельмі небяспечна ісці. І дзверы не вельмі ўдала расстаўлены. Мы ідзем адразу ўлева, я зачыню тут дзверы справа, прабіраемся ў заднюю частку карабля, бо за палівам і астатнім, але насамрэч у асноўным з-за таго, што мы пройдзем да генератара вось сюды. Альбо нам трэба вяртаць электрычнасць і вось гэты прадмет атрымаць. Першае, не, электрычнасць мне патрэбна ў любом выпадку, я ж палячыцца жадаю. Так. Ну добра, ідзем праз левую частку і поўнасцю абыходзім карабель. Вось такі шлях у нас пойдзе да рубкі карабля, у якой мы пабачым, ці што у нас увогуле з мапай. Так. Блін, нечакана. Турысты дзесьці тут. А, блін! Вітаю, турысты. Выбухны якія. Ага. Без электрычнасці я нічога не адчыню, я забыўся. Дыска Elysium вельмі цяжка для пераклада, але там можна ў наладах другую мову ўключыць, каб пераключаць ход кіем. Угу. Паглядзім. О. Так. Пум-пум-пум-пум. Тут ёсць паліва. А дзе паліва? Так, вось оно. Літаральна схавана за турэлью, якая зараз выключана. Давай, выбухай. І вось гэта зноў жа, без электрычнасці мы нічога не адчынім. Ну, выбар невялічкі, мне падаецца. Трэба ўключаць святло. Так. Збіраем, што можам яшчэ. Оп. Пайшла электрычнасць. Паспелі. Трэба будзе ўсе гэтыя камеры выключаць. Паглядзім, што можна зрабіць з дыскай Elysium. Вядома, што яе складана перакладаць, тым больш, што яна спрабуе часткова спецыяльна ў вельмі шматслоўе. Паспеў выключыць. Ау. Пашкодзіў. О, сістэма бяспекі. Калі ў нас будзе рэсурсаў, то мы выключым сістэму бяспекі проста за пункты. Давайте выключым. Бо турэлі, пакуль ты, якія тут сустракаў, вельмі неўдала размешчаны. Так, нам трэба дабрацца да месца, вось, да лячэння. О, блин, напужал. Ау, болюча. Блин, з гэтага боку не вельмі абысці. Атрымаецца так, атрымаецца так. Добра. Добраліся. Усё, поўнае здароўе. Ідэальна. У прынцыпе, самае неабходнае мы з гэтага карабля ўжо забралі. Калі шчыра, можна было бы і сесці нават. Таму галасуем за понял. Неблагі варыянт. Окей. Там нейкае планирование по выразанию органаў. Секьюрны бот не будзе працаваць, таму што сістэма адключана. Гэтаму ўжо пабянтэжыліся. Збіраем рэчы. Глядзім, што на мапе. О, там ёсць неблагое месца, каб сабрацца шмат чаго. І я праходзіў міма. Давайте гэтым скарыстаемся. Вяртаемся назад тым жа шляхам.
Збираем рэчы. Зачынім. Тут там не ішоў, бо мы там кагосьці чуем. Яшчэ дадалі туды Twitch інтэграцыю. Тут пытанне хутчэй. По типу Twitch інтэграцыя, яна ж дазваляе галасаваць, правильно? За варыянты адказа. Бо мне падабаецца ідэя хаоса на гэтым самым у такой гульне, асабісці ў той частцы, якую я ўжо ведаю. Таму што праблема якая будзе? Калі буду я праходзіць, я буду хутчэй за ўсё хачу я таго альбо не, я буду ўсё роўна хутчэй браць тыя варыянты, якія я ўжо ведаю. Мне, ну, як ведаеце, звычайна знаёмае такое адчуванне шмат каму, што ты хоць і жадаеш прайсці неяк па-іншаму, паглядзець усе варыянты, але неяк псіхалагічна гэта складана, і задавальненне ты атрымліваеш менш у выніку. Вось гэтага я жадаў бы пазбегнуць, у гэтым дапамагае якраз такі галасаванне. Ой, блин, шкодзіў сабе трошки. У гэтым якраз такі галасаванне дапамагае, але пятнічны стрым ён больше не хаосе, а больш аб спробе. Чаму ты? А тым спрабавай саму гульню, таму я не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя. Я гуляў, але гэта, ну, па тыпу, я не прайшоў яе поўнасцю. Я жадаў бы яе прайсці ў нейкі пэўны момант. Вось. Турысты, сколькі вас там? Вы бясконцыя тут? Ага. Выбухай. Оп. Заберем это. И атрымліваецца, у нас амаль увесь карабель сабраны. Крытычны ўзровень кіслароду. Я толькі зараз убачу. Чнейся. Давай хутчэй. У нас 20 секунд. 20 секунд. Оп. Побегли назад. Похорона ўсё. Бяжым. Бяжым. Давай. Улетаем. А запаволівацца не будзем, будзе гульня, калі за ўсё будзем галасаваць. Вось пытанне. А тыпу, я за таго, што не спрабаваў, то я не ўпэўнены, я не бачу, як гэты, ну, гэтая інтэграцыя працуе. Там і так усё будзе павольна. Шчыра, так, таму што калі я жадаю вас утрымаць у сэнсе самой гульні, у тым, якая яна, але ў той жа момант там шмат перакладаць, там вельмі шмат перакладаць. Там тэксту да халеры. Там асноўны геймплей, так-то тэкст. І вось у гэтым якасці гэтага тэксту ўсё і ёсць. Самае якаснае, самае шчырае, вось таку самы геймплей у чытанні гэтага тэкста, таму што тэкст ачмурэнны, сітуацыі абсурдныя, дзеля гэтага варта і гуляць у саму гульню. Так, мы можам зрабіць яшчэ прадмет, які нам будзе патрэбны. А навошта нам патрэбны? Паст, чтоб ты там не быў. Я не ведаю, што тут такое. Арт-стартер. А, вось для гэтага нам 4 штукі нам спатрэбіцца. Ачмурэць. Ну давайте зробім яшчэ. Surgery 4. Гэта один прадмет, а не 4 прадмету. Усё, у нас з'явіўся прадмет, які будзе нас вяртаць да жыцця, калі мы памрэм. Але толькі один раз. На мой погляд, так будзе цікавей. Добра, калі ён наблізіцца дзесьці вышэй, я хутчэй за ўсё паспрабую, як там інтэграцыя працуе, пагляджу, павучаю. Пакуты ў перакладзе. Так. Пакуты ў перакладзе будуць дакладна. Глядзіце, у нас статус. Здароўе 450 з 550, то бок сітуацыя у нас палепшылася з-за таго, што мы зараз палечыліся, значна палепшылася. Было там 150 здароўя, нешта такое. 11 скокаў ёсць у нас паліва і 7 дзён ежы. Плюс трошечкі яшчэ грошай засталося. Ключы варпа не ведаю, навошта ён. Тарпеды няма у нас ніякіх. І вось вяртаць нас да жыцця можна один раз. То бок Ллойд хутчэй за ўсё пражыве нават даўжэй за нашага папярэдняга Стівена. ID знаходзіцца тут, нам усё яшчэ патрэбны ID. Так, шмат радыяцыі. Больш прадметаў.
Ну, добра. Ворагаў не толькі шмат, не будзе такого месіва, як у папярэдні раз за ID-карткай мы ляцелі. А давайте паспрабуем новый стэплер. І мы даўно не бралі катабота. Поехали. Няма электрычнасці. Для таго, каб атрымаць электрычнасць, нам літаральна трэба прайсці ў самую заднюю частку карабля, і толькі потым можна будзе пайсці ў пачатак. Таму, магчыма, мае сэнс аглядаць карабель проста вось па дарозе. Праблема яшчэ з агляданнем у тым, што ўсё адключана. І сэнсу ў гэтым няма. Вельмі шмат радыяцыі. Зразумеў. А дзе знаходзіцца сістэма бяспекі? У пачатку карабля, якой мы скарыстацца зараз не зможам. Вельмі дрэнна. Так, ну літаральна мы не забярэм і нават і палову того, што тут ёсць. Радыяцыя трошечки адчэпім сабе. Оу, тут расстаўлена, як яна не ўдала. Тут знаходзіцца сістэма бяспекі. Калі мы ўключым святло, то мы вельмі хутка скончымся на гэтым. Радыяцыя яшчэ не дапамагае. Ну што, выбор-то невялічкі у нас. Включаем святло і поехали. Радыяцыя нас пакрыху жрэ. Уключили святло. Можна пачынаць збіраць прадметы. Блин, колькі ж радыяцыі, а? А ёсць тут месца, дзе мы можам падзнізіць? А, у самым пачатку, ну вядома, ну а дзе яшчэ магло знаходзіцца, правильно? У самым пачатку. Так, праз гэты калідор мы прайсці нармальна не зможам, бо там турэль. І ў мяне няма зараз самага электрычнага тазера. Таму ідзем у абход. Шукаем. Вось яна. Вось гэты турэль, пра якую я гаварыў. Атмасфера. Так, возьмем зараз паветра трошки. Што гэта дасць? Ага, пашырыць яшчэ. Ну, калі спатрэбіцца, скарыстаемся. Турэль там уперадзе. Эх, турэль адразу ўправо. А, радыяцыя. Сажырэ мяне. Турэль аббягаем толькі. Минус. Працягваем. Прасоўваемся далей. Радыяцыя, калі ласка, не спыніся. Турэль! Ты ж не можешь стралять с крузера, это правильно? Да-да-да-да. Так. Радиация. Радиация. Оп. Тут. Давайте уже отчиним. Для разъем. О, тут был потребный предмет. Удобно. Але мы так и не атрымалі патрэбнага нам. Мы... Ё-моё. Мы пришли сюда за вельмі конкретным предметом. Вельмі конкретным. Нам потребна ID-картка тут. Учинили. Без ID-картки сенса сыходзіць адсюль няма. Ага. Нам пашанцавала, яна вельмі блізка. Мы знайшлі яе на мапе зараз. Гэта бот. Радыяцыя. Давайте за наши пункты, які нам, блин, одного не хапае, сур'ёзна. Радыяцыя нас не заб'е? Так. Мы можем знесці... Давайте выключым сістэму бяспекі, хоць неяк. Прабіраемся сюды. Шукаем, як трошачки пазбавіцца радыяцыі. Тут быў, вось. Усё.
Обираем увесь корабель, збираем по максимуму. У нас 27 секунд на то, каб скарыстацца адключанай сістэмай бяспекі. Пофіг на ворагаў. Чым хутчэй мы зараз агледзім гэту мясцовасць, тым лепей. А дзе яшчэ апошні? А, вось ты дзе. Забралі. Добра, ідзем у гэту частку. Сістэма ўключылася назад. Не будзе ён хэмэнам, не патрэбна. Туру-туру-ду-ду-ду. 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 Так, радыяцыя. Нормально. Засталося апошняе месца, якое мы не агледзелі, яно ў гэтым пакою. Ёсць. Агледзелі ўвесь карабель, галоўна только выжыць. 3 хвіліны засталося у нас паветра. Ворог, отчапіся. Отчапіся. Отчапіцесь. Бяжым. Ух. You now have all the parts required to forge a new citizen card. Ёсць. Мы можам нарэшце зрабіць Let's сабе avoid the картку following in резидента. our future discussions. Ну, як резидента, грамадзяніна. З якой мы зможам запусціць светлавы рухавік нашага карабля здаравеннага, мазершипа. Вось яна. Робім. Employee retention protocols require me to state the following. Wow. Now, let's return to the Void Ark and restart the FTL drive. Давайте вяртаемся. Мы на прынтары зрабілі сабе картку, падробку насамрэч на картку. In recognition of your behavioral competency, WCG is delighted to offer you a sentence reduction О, of 60 за нашу дапамогу наш гэта самае наша кампанія вось якая нас трымае там по тыпу частная турма. Яна за гэта выплаціць нам дасць зніжэнне нашага адбыцця сроку на 16 дзён. This reduction will largely offset the sentence for counterfeiting a citizen card. Але на жаль гэта не вельмі дапаможа пры тым што ў нас за тое што за падробку самой карткі грамадзяніна гэта вельмі дапаможа нам пры адбыцці гэтага срока за тое што мы падрабілі гэтую картку. Oh Что? dear. It looks like you've tried to use an unregistered citizen card. Did you forget to register your citizen card? Вы што, with забыліся HR? зарэгістрыраваць сваю картку з I'm HR-ом? sorry. Do you want to use the HR computer? Because that would require the HR computer to have not been stolen. Вы што, жадаеце скарыстацца яшчэ? Worry, I'm sure you can find the parts to construct one. Ён такі, вы бачце, вы што, вы жадаеце скарыстацца камп'ютарам HR, таму што гэта спатрэбіцца вам таго, каб HR-камп'ютар не быў скрадзены. Не бянтэжцеся. Я ўпэўнены, што мы можам знайти часткі, каб збудаваць адзін. Нам камп'ютар HR зараз у космосе. Please contain your excitement while I issue you a bonus client care О, package. дадатково яшчэ бонус нам дадуць. Your action items. Obtain a tactical computer, a wiring diagram, and a mouse ball. But don't neglect your work-life balance. Ваші прадметы, які вам зараз патрэбна здабыць. Калі ласка, тактычны камп'ютар, дыяграму падключэння і таксама мышыны мячык. І не забудьце падтрымліваць ваш work-life balance. Ну, дзякую вялікі. Трэнерсы, это што? Угу. Мы менш, нам менш слізка на масле, на алеі. Так. Мышыны мячык для мышы ці з мышы? Не ўпэўнены. Маусбол.
А, можа быць, гэта шарик по тыпу з мышы, камп'ютарнай мышы. Ну давайте уже зробім гэты стэплер. Не стэплер, спайкер. Стэплер у нас уже ёсць. Каб адчыніліся далей тэхналогіі. Китти-бот можна будзе палепшыць, але мы ўсё яшчэ не палепшылі наш пісталет на базовый. Facilitate your tasks, the Void Ark has descended into the О, каб дапамагчы нам у нашых задачах. Stronger at this depth? Yes. Does this present OH&S challenges? Possibly. Наш войдарак спусціўся да нас, каб дапамагчы нам. Перасунуўся сюды ў гэтую частку. Добра. То бок атрымліваецца гэта тая частка, з якой мы будзем пачынаць далей. Вось літаральна з намі знаходзіцца... Няма міні-карткі. Зноў шмат радыяцыя. Ворагі, але нам патрэбна вось гэты кавалак, ён нам дазволіць палепшыць пісталет. Давайте ўсё яшчэ... Усё роўно пойдзем. Это вельмі рызыкоўна. Толькі давайте скарыстуемся яшчэ ежай. Якая у нас ёсць? Вяртаць нам трошкі здароўя. О, ну, у нас же ёсць некаторая верагоднасць у гэтага персонажа не страчваць ежу, калі мы адпачываем альбо ляцім. І зараз 3 разы нам пашанцавала, ніякай ежы скарыстана не было. Мы просто вярталі сабе здароўе. Кайфы. Ось. Прыемная колькасць здароўя. Паехалі. Пісталет. З гэтымі ворагамі нам спатрэбіцца выбухоўка. І я не ведаю, што там з ворага, з электронікай. Deliver us to the moon. Я выбачаюся, але толькі мне падаецца, яна называецца Deliver us the moon. Я зараз пагляджу хуценька, мне падаецца, яна зараз падвоілася. Так. Deliver us to the moon. Ось оно заявілася, а мне падавалася, што у нас... Так, у нас уже ёсць Deliver us the moon. Давай-ка я дакіну на яе. 6000 становіцца ў яе. І я прыбіраю паўторку. Ёсць. Пры наступным у наступны раз і аднавіцца ўсё. Так. Высаджваемся. Электрычнасць ёсць. Ідзем адразу ў галоўную частку. Міні-карты у нас не будзе, таму арыентуемся выключна па памяці. Без міні-карты будзе складана. Таму што я зараз не арыентуюся, дзе што, ну, па тыпу прадметы нейкія, якія магу не заўважыць. Так, пабягаем тут. Оп, турель. І ты яшчэ. Пакрычы мне тут. Так, ну трэба будзе зараз нейкім чынам. Ёсць у меня тазер? Так, ёсць. Deliver us the moon. Адпраўляецца яшчэ 100, і я зноў зараз павінна нармальна ўжо цалкам аб'яднаць усе результаты. Так. Я прапусціў паварот. Блін. Ляжым тут. Секьюрны бот. Ёсць. Пампавалі мапу. Без яе нам, у прынцыпе, вельмі складана было бы сарыентавацца. Патрэбна нам частка знаходзіцца ў задняй частцы карабля. І ці варта ли нам увогуле чысціць? Гэта што? Добра, проста заля чакання. Пум-пум-пум. Сістэму бяспекі бы выключыць, і яна знаходзіцца, калі мы праз верхнюю частку пойдзем. Давайте так зробім, праз верхнюю частку пойдзем і адключым ўсю сістэму бяспекі. Што? Дзе? Добра. Каб я не заблукаў. Так, даглядаць прыйдзецца літаральна кожны раз глядзець на мапу. Просто знайсці патрэбнае месца.
гэта ўсё глядзеў. Радыяцыя нас пячэ. Ідзем адсюль. Занадта шмат яе ўжо. Усё больш... Усё горш і горш з ёй. Так, турель. А, клієнтська, ось у гэты бок і сістэма бяспекі. Блин, колькі ж радыяцыі тут. Гэта ненармальна. Можам на зусім яе включыць? Так, цудоўна. Яшчэ грошкі падымем. Мінус сістэмы бяспекі. Мы можам хадзіць па караблю без ніякіх забарон. І нам менш будуць перашкаджаць гэтай турэлі. 1000 радыяцыі. А мы не памрем тут по тыпу просто з-за таго, што яе шмат? Ну, по тыпу імгненна не будзе такога, што я набяру нейкую пэўную колькасць і ўсё. Есть тут месца, дзе я магу ад яе пазбавіцца? Нема на гэтым карабле здыма радыяцыі, на жаль. 1140. Мне кабзда. Светлячок. Як той серыял. А! Выбухнул. Ось што з намі здарыцца, калі мы занадта шмат радыяцыі атрымаем. Так, гэта у нас што? Гэта электрычнасць. Добра, яна нам не патрэбна. Тут яшчэ лут ёсць. А тут ёсць нейкая, можа, пралаз які. Добра, давайте выбірацца. Оп. 1296 радыяцыі. Так, мы ў задняй частцы корабля. О, блин. На, атрымай. Есть. Обобрали заднюю частку корабля. Выходим. Яшчэ радыяцыі. Тут літаральна нават спыніцца-то няма дзе. А глядзелі тут? 1500 радыяцыі, ё-моё. Вы поглядите. Сатанавиту. Блин, пустите меня. Ё-моё. Реально сказали, что будет шмат радыяцыі, яны не жартавалі. 2000 радыяцыі мы с собой увезли. Так, мы можем полепшить пистолет. Нарешті. Ёсть. Так, далей. Я так разумею, наступныя кавалкі будуць трошки дзесьці глыбей у туманнасці. Зараз, а не каля нас. Так. Вось гэты кавалак. Дыаграмма правадоў. Вось тут можна вяртаць сабе здароўе. Давайте сюды пойдзем. Бо гэта нам спатрэбіцца. І тут яшчэ можа быць паліва. Лецім сюды. Скарыстаемся новым пісталетам. Выбухоўкай ўсё яшчэ спатрэбіцца, бо гэтыя лётаючыя твары выбухоўкай карысней усяго. Сістэма бяспекі тут можа быць, таму я скарыстаюся зноў жа не ботамі. А супраць моцных ворагаў, які ці бот вельмі карысна будзе. Таму што ён прыцягвае іх увагу, яны будуць ісці за ім і біць яго. І будуць страчваць сваё здароўе. Менш за намі хадзіць будуць. Опс. Не вельмі ўдала. Так, ёсць ежа, а мы прыйшлі сюды за лячэннем у першую чаргу. Таму... Добра, радыяцыі у нас няма. Ідзем у галоўную частку. Так, там бот будзе. А сістэма бяспекі дзе? А, літаральна ў гэтым пакоі і будзе. Не бачу нікога. Можем отключить ее? Так. Добро. Система бяспекі отключена на кораблі. А, там двери.
Пошанцевало тобі, турист. Так. Знову ж, а мені тут і потрібно, в принципі, так? Давайте пойдем. Турист. Ще туристи. О, дві гэтай голови. О, блін. За мною яшчэ. Ты кто такие? Что ж? Что? Что? Ты кто такое? А! Вы все еще тут? Поряд 60. Что там такое было? Сталкер пришел, блин. Хоть своей дорогой, сталкер. Як гэты эксгибіцыяніст. Раптоўна з ніадкуль з'яўляецца не нейкім чорным паліто. Мне чыло, блин. 25, каб адчыніць. А яно мне настолькі патрэбна? Лепей давайте на мапу паглядзім ужо. А, я ж отключил систему безпеки, я уже збираўся пужацца. Забыўся. Так, а што гэта дасць? Ага, месцазнаходжанне ворагаў. Вау. Так. Якая карысная рэч, а? Чаму я раней не карыстаўся? Вельмі карысна. Так. Жыхары... А, то бок я не ведаю, дзе... Дакладна знаходзяцца... Я не ведаю, ці гэта якой тып ворага, але я магу сказаць, дзе знаходзяцца ганпойнты, вось гэтыя кропкі, якія страляюць. Якія, дзе знаходзяцца яшчэ камеры, якія сачаць, якія патрэбны, вельмі карысныя былі бы, калі б я не адключаў сістэму бяспекі, каб ведаць, што дзе. Адключаць сістэму бяспекі каштуе даражэй, таму можа варта ў некаторых выпадках проста мы прыйшлі, мы даведаліся, дзе знаходзяцца ворагі ўсе і карыстацца гэтым актыўна. Давайте ўсё ж такі адчынім. Так. Што? Нас нехта заўважыў? Да... Добра. Выбралі тут. Ворагі тут у асноўным турысты гэтыя. Your wellness adventure starts and ends with Sonics. О. Да... Я не помню там эту голову. А, эта голова померла. Идем далей. Ворог ёсць адзін тут, але гэта зноў жа турыст. Оп. Добра ведаць, дзе ворог знаходзіцца. Вельмі дапамагае. Падбярэм зараз яшчэ трошки паветра сабе, каб не задыхнуцца. Голова. Нават дзве. А дзе? А чаму яна так стала по-тупому? Цудоўна. Оп. Як шмат там яшчэ здалося. Яшчэ адзін вораг. Дзе тут можна? Калі ласка. Ау! Ау! Б'ецца яно. Пусціце мяне.
Там можна ресурс нейкі сабраць. О, тое, што мне патрэбна было сабраць. А чаму яно на мапе не азначалася? Ну, бо типу як неабходны ресурс. Keep young and virile with our new essential Быває food турист. package. Твоя проблема. Ось сюди можна пройти. О, сметницы. Обожаю сметницы. Яшчэ паліва. Кайфы. Можна сыходзіць. О, пачакайце-ка, а што тут можна рабіць? Ага. Можна перарабіць тое смецце, якое у нас ёсць, і мы атрымаем сабе грошы. Ну, добра. На пентамі трапляюцца 2500. Дзякуй вялікі. Ёсць. Цудоўна. Што ў нас яшчэ? Атрымліваецца, па смеццю рознаму мы, у прынцыпе, набіраемся нармальна, але я яго не той, каб актыўна выкарыстоўваю. Я больш збіраю рэсурсы, вось калі яны мне патрэбны. Ага, тут ёсць яшчэ паляпшэнне для дыхання. Іх патрэбна будзе дзве. Я магу адну збудаваць. І кампрэсара у нас усё роўна няма, таму спяшацца сэнсу не бачу таксама. Правильно? Вось гэта можна, башвокер гэта палепшыць. Ён хутчэй, ён падвышае пашкоджанне ад выбухоўкі, і таксама яна заводзіцца яшчэ у 2 разы хутчэй, што вельмі карысненька. Давайте зробім гэта. Давайте вось гэты кавалак зробім для яе. І паляпшэнне для нашай выбухоўкі. Для кота нам не хапае нейкай кнігі з рэцэптамі. Пакуль. Гэтых усіх кавалкаў у нас нават і не блізка. Ну, добра. То у нас па рэсурсах 17 скокаў ёсць, цудоўна, 10 дзён ежы. Гэтыя картачкі, як яны, мерыцы, грошы карацей, іх амаль няма. Там былі не ныркі, так, мы толькі што былі на карабле, які пастаўляе органы. Па тыпу, ну, медычны карабель з органамі, і мы збіралі розныя ныркі. І вочки, і рознага, і ручки. Так, невядома, дэтанатар ёсць. Вось гэтыя спук... А, зразумеў, вось гэты спук, гэта ён і ёсць. Даволі складаны вораг непрыемны. На гэтым узроўні знаходзіцца якраз такі патрэбная нам рэч. А ты што? Оу, мы можам скокнуць. А, вось гэтыя варп-ключы. Я зразумеў, вы паглядзіце, мы можам скокнуць на вялікую дыстанцыю, без неабходнасці праскокваць праз усё. Угу. Так, ну тут я нічога не чакаю. Нестабільны... А я магу яшчэ вось назад вяртаемся? Для кота нам патрэбна... А, ну нам патрэбна... Чакайце-ка, нестабільны код. А чаму... Ага, это дзесьці яшчэ далей. Разумеў. Для каточка не хапае мышыннага мячыку. Нам шмат чаго не хапае. Для коткі. Для коткі нам патрэбна... Для паляпшэння коткі нам патрэбна нейкая халера, якая называецца Juice Cookbook. То бок кніга рэцэптаў. Каб яе зрабіць, дзе яна? Вось. Нам патрэбна даволі шмат рэсурсаў. 80 біо і даных яшчэ 80 таксама. Гэта шмат. Ну, гэта шмат. У нас по 20, по 30 усяго. Мы альбо набярэмся іх, альбо знойдзем проста гэты прадмет яшчэ дзе-небудзь. Я магу нацэліцца на яго, вось так. Калі паглядзець нам на мапу, то яна знаходзіцца, але ў наступным яшчэ глыбей у туманнасці. Яшчэ ніжэй трэба будзе спускацца. Таму гэта не зусім варыянт. Ну добра. То куды б мне можна нацэліцца так, каб гэта было карысна?
10%. Форма 182Б. Як далёка ты. О, глядзіце-ка. Вось гэтую форму мы за ёй паляцім. Вось у гэты кавалачак. Мы зможам з гэтай формай у нас будзе на аўтарызацыю вось на ўсе дзеянні, якія я раблю, будзе 10%, што мы увогуле не скарыстаем нічога. Это ж цудоўна, правильно? Тады пройдзем праз гэты карабель, забярэм гэты дэтанатар, які невядома навошта нам, але я ўпэўнены, што потым спатрэбіцца. Выбухоўка, тазер і пісталет. Пагналі. Высадка. А что они... Побот has a stolen part. Что такое побот? Ого, сколько вас тут? Ё-моё. Давайте вы там сами разберетесь, а не зачиню вас там. Ежа. Ном. Кавалачак нам патрэбны направо будем. Зачиним. А тут наадварот адчынім. Потому что я не ведаю, что гэта за месца, мне цікава. Торпеда. Ага. А навошта ты? Что это такое? Некие по типу танцы для того, как пострелять. Что ты? Ага, ну атрымліваецца так. Мы отсюда можем атрымліваць торпеды. Вельмі не шмат. О, блин, я не то зрабіў. Блин. Отчините мне коляску. Угу. Добра, не зусім зразумела. Гэта нейкі военный карабель. Я толькі зараз до мяне дайшло. Гэта не... А, ты на тебе 50? О, господи. Мы зараз не можем адчыніць яго, потому что нам грошыкі патрэбны. Так, трэба прыдумаць, адкуль грошыкаў столькі дастаць, потому что нам кавалак гэта патрэбна. А, не, пачакайце, гэты кавалак якраз таки нам не вельмі патрэбны. Гэта дэтанатары, якія я не ведаю, куды выкарыстаць увогуле. І тут адчыніць. Ну, блин. Я не упэўнены, што мне атрымаецца знайсці 50 грошай. У асабістасці на военным караблі. Сістэмы бяспекі. Але я не упэўнены, што мае сэнс хоць штосьці з ёй рабіць. А, тут ось ёсць, ще нешта. Ежа. В основном, што мы знаходзім на гэтым караблі, гэта... Оп. Што? Мяне быццам бы хтосьці заўважыў. Музыка пайшла, ўсё гэта трагічна даволі. Так. Не, грошай мы столькі не знойдзем. Мы знаходзім усё, што магчыма мы тут знаходзім, акрамя грошай. Мы не забярэм аб'екты, які тут ёсць. Гэта просто для нас немагчыма. Оба! І усе выбухнули. Опс. Что такое? А, я тебя чинил. На тебе. Протягивай там. Палево собрали? Есть. Побегли. В принципе, мне подойдет... А, почекайте-ка, есть еще одно место, где мы можем собрать.
Заваліся. Кричить он на мяне. Добре. Это зачыніць немагчыма. Гэта я самастойна зачыніў, бо тут нейкая жэсць адбывалася. Так, ту ролик эту разбила самостойно. Опа! Под выбухами все и кончилось. Детонатор собрали. Есть у нас детонатор? Блин. Трошки пошкодило. Смітьте. Все, что только магчыма. Апошняе месца, якое я не праверыў яшчэ. У меня есть 3 хвіліны. У прынцыпе, я спраўляюся, магу дазволіць сабе потупіць трошки ў гэтым калідоры. Вітаю, турыст. А! Выбухнули. Туда мне не патрэбна. Тут все подобрано. Пошли отсюда. Корыстно. Компрессор и детонатор. Мне падаецца, компрессор мне для чагосьці быў патрэбны. І рэч на тое, што я ішоў сюды не за ім. Торпеда. Ага. Торпедамі можна аўтаматычна знішчыць піратаў. І кітоў, якіх мы яшчэ не сустракалі. Ага. Добра. Выбухоўка яшчэ адна. Але можна зрабіць сабе для большай запас кіслароду. І мне падаецца, гэта больш карысна будзе. Давайте сабе... Што там мне патрэбна? Вось гэтую. Зрабілі. І можна падышаць. Кітоў. Так, тут ёсць нейкія кіты, я бачыў іх каля нейкіх караблёў, але мы іх яшчэ не дабіраліся да іх. О, вось, больш паветра будзе. Ну, в принципе, неблаго. Усё яшчэ паляцім сюды, вось у гэтую кропку. Можна праскачыць яшчэ вось праз гэта, але у мяне столькі паліва. Так. Час ад часу адключаецца электрычнасць і няма святла. Давайте не будзем. Папярэдні раз са святлом было вельмі дрэнна. Давайте пропусцім яго. Тым больш, што нам не вельмі патрэбна гэта. А вось сюды нам ужо прыйдзецца. Тут ёсць вось гэты жудасны чэл у сваім плашчы. Нам прыйдзецца прастыкавацца сюды, таму пайшлі да яго. Пісталет, выбухоўка і тазер. Выбухоўка нам дакладна гэтая спатрэбіцца. Магчыма, лепей... скрайбы яны там далёка лётаюць. Не, у нас ідэальны камплект мне падаецца зараз. Будзем імі карыстацца. І нам пашанцавала з мапай, яна літаральна каля нас. Опа, разабраліся з ім. Жудасна які, блін. І прызвычаюся яшчэ да яго. Патрэбная нам частка знаходзіцца тут. Будзем абыходзіць. Літаральна просто праз правы бок. По колу пойдем. Блин. Куда ты тепортнешься? Мне же за спину ты полезешь, так? Почвара. Где ты там летаешь? Жутусные, блин, какие. Ух. Так, это отчинить потребные ресурсы. Угу. Там электричность херачить. Здесь тут можно... тут можно забрать, але только за выкарыстанне меритов наших ресурсов. Что это? Ресетнуть его.
Не патрэбна. Так. Выбухоўка не актывуецца. Блин. Ну давайте выбухоўка, якую адзін тып ворагаў пакідае, мы яе не актывуем. О, блин. Дзе ён там? Ага. З'явіўся ён. Я могу пролезть тут? Не, не могу. Что тут могу? У мяне няма поінтаў, каб спыніць надоўга сістэму бяспекі. Я не ведаю, дзе яна ўвогуле. А ці варта ўвогуле? Давайте просто пойдзем. Пойдзем як пойдзем. Так. Мне здаецца, у гэтым мультисвеце галактычны аўтаспын зайшоў не туды. Так, так. Блин. Где-то там. Телепортуючийся. Пачвара жудасная. Ужай ён мяне прыдумаў сабе. Херню нейкую. Чым тут? У левом боку ёсць прадметы. Давайте, оп. Майстер. Opt in to dehydration and opt out of travel board. Так само глядзім усё. Ну, піраты тут у гэтым сектары ачмурэлі. Яны столькі караблей тут, атрымліваецца, пазнішчалі ў гэтай туманнасці. Уявіць сабе, цэлае поле караблёў. Так, мы каля генератара. Што яшчэ мы можам? Мы можам пайсці за палівам, і вось праз гэты хамб сабраць таксама тут даволі шмат усяго. І ў прынцыпе можам вяртацца. Нам не тое, каб штосьці яшчэ патрэбна тут. Чого, нешта не бачно? А, ось сюди я ожидав. All clients, please open your feeding hatch. Today's continental breakfast, cheese and onion sandwich. Собрали. У прынцыпе, на гэтым наш заход на гэты карабель можна і скончваць. Пайшлі адсюль. Пум-пум-пум-пум. Смецце. О, там яшчэ смецце ёсць. Тут шмат смецця. Абажаю смецце. Туманнасць можа быць. Справа ж, калі вы паглядзець у акно, там караблі літаральна паўсюль. То бок гэта гіганцкая туманнасць перапоўнена караблямі. Это не просто однозорковая система. Не-не-не, я разумею, что туманности гигантские по своей натуре. О! Але тут, калі вы просто поглядеть, вось мы глядим, кавалак корабля, яшчэ один корабель, яшчэ один корабель, яшчэ корабель, яшчэ корабель, яшчэ корабель. По типу, гэта я ў окно, одно окно завернуў, які просто тут неподалеку. То бок гэта амаль цэлая туманнасць караблёў. Так. Уляцелі. Форма вельмі карысная. Мы зараз будзем... У нас будзе верагоднасць... Што там? Мне падаецца...
мы будзе верагодна, што 10%, што мы калі будзем страціць нашыя поінты гэтыя на любым прадмеце, яна аўтаматычна нам будзе шанс бясплатны і імгленны. То бок там яшчэ час некаторы займае. Яго можна яшчэ далей паляпшаць. Менеджер дзвярэй. Хутчэй адчыняюцца і зачыняюцца дзверы. Прыемна. А я адзначу сабе вось гэта. Няхай яшчэ паказвае. Глыбока там? Ага, нават і паблізу няма нідзе такога. Добра, давайте лакатар пераключым на вось гэта, на менеджер дзвярэй. Гэта як плям пластыку ў Атлантычным акіяне. Магчыма, сюды зносяцца караблі касмічным ветрам. А калі шчыра, ну так-то в гэтым ёсць некаторы сэнс. Ну, адзінае, што зразумела, што ніякім касмічным ветрам ты гэтыя караблі тут тысячагоддзі будуць збірацца тады. Ну, таму што вельмі павольна. Там не настолькі уплыву, каб вялікую жалезку падштурхнуць кудысьці. Гэта ж незвычайная плыня. Але, ну, мала ли што тут. Туманнасць звычайная, яна стаіць з нейкага газа. То бок яна ўсё яшчэ можа мець свае ўнутраныя плыні, калі падумаць. Просто калі задумацца над гэтым. Магчыма, там ёсць некаторыя плыні. Ну, оно ідзе ў адзін бок альбо ў другі. І пакрыху можа у выніку загортваць ўсё адно месца. Але ёсць яшчэ і розніца тое, што акіян, ну, па-першае, мацней, і ён, скажем так, заўсёды знаходзіцца на зямлі, ён не ўлетае ў бясконцасць. А вось гэтыя самыя туманнасці, яны могуць распаўсюджвацца ў бясконцасць, пашырацца і пашырацца. Вось, але мы ў сусвеце, у яком па тыпу скокаць можна тут паміж усім без праблем, таму можа не зусім правільна так разважаць увогуле. Занадта фантастычна для гэтага. Можа проста так адбывацца самому па сабе. Так. Я, ў прынцыпе, тут не бачу нешта гэткага, што нам спатрэбіцца. Базавае здароўе можна яшчэ... Нешта хочацца сабе паляпшэнне нейкае зрабіць, вось просто што-небудзь гэткае, але я нічога не бачу. Так. Iron Brew. Не ведаю, мне не вельмі патрэбная гэтая... Я яе нават не спрабаваў, але я ўпэўнены, што мне не вельмі спадабаецца. Я люблю стэлсы, але гэтая гульня не пра тое трошкі. Кота можа палепшыць. Да кота я ўжо спрабаваў. Давайте вось гэты запер. Яго палепшым. Далёка? Недалёка ёсць кавалак, якім можна будзе скарыстацца. Вось гэта і возьмем. Кампрэсар нам спатрэбіцца. Паляцелі сюды. Касмічны вецер, ну ён так-то ёсць, просто ён звычайна гэта гаворка пра радыяцыю просто. Хвалю радыяцыі па тыпу касмічную. Так-то ён існуе. Так, тут слізка даволі. Па ўсяму караблю будзе. І уляцеў. Ну, халера з табой. І летай там сабе. Не вельмі мне цікава з табой размаўляць. Ты... Так, гэты бот. О! Тут бот просто літаральна каля мяне стаіць, а мяне две камеры заўважылі. Напужаўся. Так, я ж... Так, спампаваў мапу. Ну, пабеглі. В прынцыпе, нічога складана, паўтараем тое, што рабілі. Наш падыход працуе. Адзінае, што у нас скончыліся па краху гэтыя поінты нашыя, бы здабыць. Давайте пойдем у гэты пакой, паглядзім.
зараз выбухне яшчэ. Шкодзіць мне. Так, генератор. На жаль, я не магу з ім нічога рабіць, і дадатковага дзеяння у яго няма ніякага. А вось ты. Ёсць? Пайшлі далей. Так, а я тут быў. А, не, я з іншага боку. Трымай. Ёсць. Мне падабаецца гэтае паляпшэнне. Оу. На выбухоўку. Яна зараз узводзіцца хутчэй. Яна яшчэ больш карысная. Бум. Выбуховка моцная. Кабзда. Опс. Атрымай. Да, блин, перезарядка. Не своечасова. Так, я все поглядел. Не все. Атмосферно еще тут. Можно хутенько скрасти. Где? Где ты? Швара. Поспел. Отключить до того, як аўтабот гэта з'явіўся. Ну, в прынцыпе, мы агледзелі... А, мы яшчэ да рухавіка не хадзілі. Палево. Оп. Взяли. И побегли. Укатили. Ну, у меня нешта ўсё лепей атрымліваецца. І вось яна, яшчэ адзін тып выбухоўкі. Я так разумею, што яна будзе рабіць выбух якраз такі не... Калі папярэдняя яна становіцца на зямлю, разгортваецца і толькі тады выбухне, то гэта проста як звычайная граната працуе, яшчэ можна паскакаць там аб сцены, аб дзверы, вось гэта ўсё. І мы можам яшчэ кластер-флаг зрабіць. Звязка выбухоўкі. Добра, і яе таксама зробім. Радыеактыўныя шыпы. Ну, добра. Але ж, гэта ж... Можа мы лепей пераключым наш лакатар на вось гэта. Можа яно тут непадалёку дзесьці. Таксама ёсць не той, каб далёка. Добра. Патрэбны кавалачак нам. Вось тут ёсць. Але там ёсць босс. Мне падаецца, кабзда нам зараз будзе. Паядзім. Добра. Падрыхтуемся перад бойкай. Ну... Не перажыве... Я не ўпэўнены, што Ллойд перажыве гэта зараз. Кластер-флаг. Возьмем на босса. Моцныя ворагі. Нету міні-карты і месца... Не, давайте возьмем выбухоўкі, за якім мы ведаем як карыстацца. З-за таго, што ворагі моцныя, возьмем кіті-бота. Атмасфера. Каб... З-за таго, што няма міні-карты, нам трэба прайсці да самага ўвахода, да самага галоўнай часткі, і пры гэтым мы хутчэй за ўсё не разбярэмся, што нам можна сабраць, а што нельга па дарозе. У гэты раз я возьму сабе
Гэты самы на карце я возьму сабе пазіцыю ўсіх ворагаў. Яна будзе вельмі карыснай. Так, з-за таго, што я не бачу міні-карты, то трэба правяраць усё самастойна. Дзверы гэтыя адчынім, гэта проста прыкрыем. Так, у гэтым пакоі хутчэй за ўсё будзе шмат ворагаў, так? Я кагосьці чую. Але не бачу. Усё яшчэ не бачу. Мгм. Есть. Да... Які шкадлівы турыст. Так, мы амаль дабраліся да рубкі. Опа, мы знайшлі тую частку, якую шукалі. Before returning it to the Steve. У прынцыпе, мы-то можам так-то і збегчы ўжо. Будзе... Можа, ён нават будзе ружовы і будзе Pink Floyd. Бывай, Ллойд. Так, я забраў інфармацыю па мапе. І давайте яшчэ пазіцыю ўсіх ворагаў. Бедны Ллойд. Пазіцыю ўсіх ворагаў. Тут можна сустрэць... Так, тут ёсць... Можна што пазбіраць. Тады атрымліваецца. Так. Шмат ворагаў вось тут. Шмат тут. Тут яшчэ рыфт ёсць. Паліва. Блін, выглядае... Пазіцыя ўсіх ворагаў такая, што я не вельмі бачу сэнс увогуле на гэтым караблі затрымлівацца. Плюс яшчэ нейкі ёсць босс. Я не разумею, гэта па тыпу усе ворагі больш моцныя, альбо толькі нейкі ёсць асабісты, яго трэба баяцца. Тут ёсць турэль. Ось за гэтым. Зараз она меня может заўважыць. Please do not molest the janitorial staff. Remember, they're here to clean up your mess. Побачила мяне турэль. Ведаеце што? Так, ёсць нейкі жыхар каля карабля майго. Давайте абыдзем. Не буду каля турэлі тут тусіць. Так. Ну, бліжэйшы вораг літаральна каля карабля. Ворагі мяне пачулі. Так, ёсць. Збіраем далей рэсурсы. Частку ворагаў мы. Мінус сістэма бяспекі. Так, ворагаў няма. Мы ўсіх перабілі сваімі выбухоўкамі. Добра. Палец. Няблага. Якраз тое, што мне было патрэбна. Выбуховка. Это палево вось тут находится здесь. Ось оно. Вороги. Оба. Якая корисная рэч, а? Слухайте, просто ведаць, хто знаходится дзе. Это вельмі моцна. Слухайте, мне падаецца, я поінты выкарыстоўваю не на тое. Мне трэба было іх выкарыстоўваць вось на гэта. Вось на тое, каб проста бачыць ворагаў на мапе. Я магу гэтым карыстацца вельмі актыўна. Таму што ты літаральна
Перед тым, як зайсці ў пакой, адразу ведаеш, што будзе. Там ганпоинт ёсць, секьюрны бот і лут. Лут злева. Забираем лут і убираем. Што, дарэчы? Што такое? Так, тут ёсць вораг дзесьці. А, вось гэты босс. Зразумеў, адзін асабісты вораг, з якім лепей не змагацца. Але Скрайб, ён даволі напужаны такі хлопец. Оп. Зачыняем дзверы яшчэ, аўтарызацыю. Ці чакаць ад мяне праходжанне другого сталкера? Не тое, каб чакаць, я скажу, не чакайце. Вось, але нам магчыма. Я думаю, што будзе дастаткова людзей, якія будуць яго стрыміць. Вось, і магчыма, я буду адным з тых людзей, хто пройдзе яго на стрымах. Таму што я не ўпэўнены, што мне будзе, скажем так, ну, цікава, занадта цікава. Я думаю, што будзе дастаткова яшчэ рэлізаў, якія пажадаю прайсці. І я не ведаю, у залежнасці ад таго, якая яна выйдзе, насамрэч. Прыкладна так. Вялікага чакання не трэба, па тыпу, о, я абяцаў. Не-не-не, я нічога, гэта я дакладна абяцаць не магу, таму што сам не ўпэўнены. Вось. Але гэта магчымасць ёсць. Так. Ці мы можам гэты тоўстер зрабіць, нутрі трэй. Што-то такое, вось ты. Давай зробім і паглядзім на гэтую зброю яшчэ. Ёсць. Паглядзім на гэта на наступнай мапе. А што гэта за дзюрка такая? Давайте ў яе скокнем. Пераносіце вас у рандомную лакацыю. Добра? Ага, зразумеў. На першую глубіню нас перасунула, то бок у бяспечнае месца літаральна. Я блин, мы ж так не трапім да нашага карабля, вось гэтага камп'ютара тактычнага. Ай, блин, не падабаецца. Нас перасунула ў херню нейкую. Давайте варпам скарыстаемся, мы ўсё роўна ім не карысталіся раней. Ага. І не, мы яго прапусцім, атрымліваецца. Прыйдзецца ляцець яшчэ далей. Я ўсё роўна не буду глядзець, бо сам прайсці хачу. Ну, ёсць сэнс. Я, напрыклад, так раблю. Калі мне нешта цікава, я, звычайна, не гляджу. Я спецыяльна пазбягаю стрымоў. Так, каб не начапляць спойлераў. Вось тут ёсць кіт, і ён паглынае маленькія караблі. Гэта пра мяне гаворка? Я маленькі карабель. Мы атрымалі ежу і запусцілі тарпеду. І кіта разнесло. Аўтаматычна, я нічога з гэтым не зрабіў. У мяне дрэнная навіна. О, не, яны не... Блин, яны не плацяць... Гэтыя піраты не плацяць ватаў за тавары, якія яны сабе атрымліваюць. Яны ачмурэлі. Так. Я вось думаю, тут піратаў да халеры нешта навокал нас. А наступны камп'ютар яшчэ значна далей. Паліва у нас хапае. Давайте просто пролетим вось тут. Будем аблятаць піратаў зараз. Блин, хацеў абляцець піратаў. Там ёсць торпеды. Измена трейта. Блин, як ад яго пазбавіцца? Шостае адчуванне. Нас замяніліся ўсе трейты. Мы заляцелі зараз даляцелі да гэтага карабля, нас дзве плаваючых генаў дагнала. Шостая чуйка. Мы бачым ворагаў на мінікарце. Уявіце сабе. Ну і яшчэ мы прыцэлюемся значна лепей. Але у нас няма нічога. Мы страцілі нашу магчымасць раптоўна не з'есці нічога. І таксама яшчэ, што ў нас там было... Яшчэ нешта было. Не вельмі карыснае. Па тыпу не выбухае нейкая магчымасць аднаго з тыпа ворагаў.
Ну, давайте высадимся на этот корабель, паспрабуем забрать сферу. Возьмем новый предмет, паспрабуем яшчэ кластер флаг и кота, потому что с пиратами зараз будет бойка. Ну вось. Это были нормальные пираты, а не вось гэтые ваши. О, чуй на пиратов. Мы можем паспрабаваць их отключить от корабля адразу, каб сабе вызволить шлях отступления. Альбо давайте вось так пойдем. З-за того, что я бачу зараз, что навокал мяне на мини-карте, я зараз могу прадказваць, что далей адбудзецца. Так. А что не так з гэтым тоўстарам? А, зразумеў. Сістэма бяспекі адключана. Тут не працуе сістэма бяспекі. Блин. А, ты ж ё-моё. Ачвара. Что з гэтым кластер флаг? Добра. Твои ж. Усё зразумеў. Кластер флаг не выкарыстоўваем просто так. Літаральна закидываешь у покой, там у покоя ничего не застаецца. Вось так кластер флаг працуе. Так, пираты. Мне не вельмі падыходзіць, що я зброя супраць спуков гэтых. Бяжым. Отчапляем пиратский корабель. О, блин, я зачинил. Наоборот. Идем. О, блин. Знаете что, тримайте бота. Где? Ратуй. Мряу. Китя, ратуй мяне. Бежим. Далей. Оп, пират. Китя. Разбирайтесь с Китей. Отчапили, так? Отчапили. Удобно. Китями разбирайтесь. Так, пират пошел за китями воевать. Ага, пираты наближаются. Зачиним тут. А, блядь! Яны пройшли! А! Пираты нечто меня накрывают уже другий раз. А! Перезагрузка! Понеслася яшчэ. У меня есть другий шанец. Закрывай двери. Натя, разбирайтесь с ними. Котя, разберися. Зачиним яшчэ. Бежим сюда. Пираты просто берут и отчиняют двери. Вы отшмурили? Мы по дорозе 10 нам торпеду атрымалі. Але нічога карыснага мы не сабралі, як і ў папярэдні раз, калі мы з піратамі сустрэліся. Не кластер флаг, а кластер флаг. Калі ласка. Майце павагу.
Так, добра, піраты готы кожны раз дрэнна, кожны раз не падабаецца. Так. Я ж магу тэоретычна іх перамагчы, просто іх складана, яны ўсе тоўстыя. Каб я іх забіць мог, тады яшчэ нармальна. Мы прыбіраем іх вось гэтую штуку, за якую яны прылетаюць да карабля, адчапляем іх і забіваем піратаў, а далей ўжо чысцім карабель, як было, як звычайна. Так, пираты все еще на нас. Что у нас есть варианты? Летим просто от их долей. Альбо яны отчапились от нас за того, что бойка была зараз. Маленький корабель вельми. Давайте оглядим этот корабель. Возьму спайкер, бо трошки шкада ўжо патронаў. Не патронаў, а гэтых самых выбуховак наших. Вельмі зручная магчымасць. Так, мы ведаем, што там ворагі ёсць. Вельмі карысна. Есть. Навошта я зараз... Так, я забраў не тое. Я забраў зараз усю інфармацыю па мапе, у тым ліку, дзе ворагі знаходзяцца. Што не вельмі карысна ў маім выпадку. Таму што ворагі тут у асноўным будуць гэтыя турысты. А я і так магу бачыць на міні-карце, хто там ёсць. Оп, амаль. Можно, пожалуйста, там сами разберетесь? Оу, выбухнуло. У меня есть же выбуховка? Не. Выбуховку я покинул там. Добро. У нас насамрэч даволі ўжо шмат часу прайшло. Я трошки ў захапленні ад гульні. Скажу так, геймплейна, давайте меркаванне, раз уж такая справа. Геймплейна вельмі прыемна. Зараз пасля 3 гадзін без перапынку гуляючы ў яе, я скажу, што яна пачынае паўтарацца. То бок у яе ёсць невялічкі момант непрыемнасці. Але гэта таксама нармальна для роуглайкаў. Тым, што ты чым больш даведваешся, ты пакрыху паляпшаеш свае забегі. Вось. Пакрыху становіцца ўсё лепей. Мы даведваемся больш, нам становіцца прасцей рабіць рэчы, якія было складана рабіць у пачатку. І гэта галоўнае у роуглайце. Так што я лічу, што вельмі добра, вельмі файна. Вось, файная гульня. Мы прагрэс нармальны такі атрымалі, мне падаецца. Адзінае, што... Так, які у нас варыянты ёсць за гэтым? З-за таго, што мы не можам апынацца ў розных сітуацыях, нам прыходзіцца да праблем ставіцца па-рознаму. Вось так, напрыклад. Прыходзіцца нешта думаць на хаду, імправізировать, а асабістасці з піратамі прыходзіцца просто на хаду прыдумваць рэальна розныя планы і спрабаваць іх рэалізоўваць. Розныя персанажы. На жаль, я шмат не паміраў. Я шмат не паміраў, таму у нас не было магчымасці паглядзець розных персанажаў. Персанажы бываюць вельмі розныя. Стыва шкада. Карацей, просто з-за таго, што персанажы неяк у мяне няблага атрымліваецца. З-за таго, што памёр літаральна толькі адзін персанаж, то і справы у нас ідуць даволі упэўнена. У нас гэты персанаж атрымаўся, эфектыўным. Вось. Персанажы, якія могуць быць зараз яшчэ тут трэйтаў у персанажу да халеры. Гэта асноўныя увогуле жарт гульні у тым, што вам можа дастацца вельмі нізкі персанаж. За гэтага вы не будете даставаць да верхніх полак і не будете збіраць адтуль прадметы. У вас можа быць персанаж, у якога, я не памятаю, нешта са зрокам, па тыпу не разлічае колераў. І у вас будзе чорна-белая гульня. У вас можа быць яшчэ што-небудзь. І гэтага шмат, па тыпу трэйтаў, наколькі я ведаю, даволі да халеры.
Яны па-рознаму могуць уплываць на ваш геймплей, то бок за кожнага рознага персонажа у вас вельмі па-рознаму будзе забег выглядаць. У нас атрымалася так, што Стив пражыў даволі доўга. Гэты Ллойд, ён павінен быў памерці, але перажыў нейкім цудам проста апошнюю сустрэчу з піратамі. Яму рэальна пашанцавала, таму што не павінен быў ён перажыць яе. Вось, у мяне яшчэ было паляпшэнне на тое, каб выратаваць мне жыццё, таму як бы у мяне спрошчаны рэжым. У гэтым і сэнс роглайта. Чым больш ты паляпшэння ў сабе атрымліваеш, тым прасцей становіцца ўсё ў гульне. Вось, як паглядзець, так у мяне нармальна так новых рэчаў паадчынена. Вось. Скажу так, гульню рэкамендую. Калі у вас ёсць магчымасць, можете браць яе па скідону, калі вам падабаецца тое, што вы бачыце. Лічу, што ў ёй мы пабачылі вельмі невялічкі кавалак з-за таго, што асноўны жарт гульні ў тым, што у вас рознага роста персанажы, і гэта робіць яе забаўнай у некаторым сэнсе. Вось, і вы можете з рознымі ворагамі. Ворагаў, я так разумею, яшчэ ёсць даволі вялікая глыбіня ў гэтай туманнасці, і вы можете пачыняць і адчыняць далей глыбей, бачыць ворагаў, якіх мы яшчэ не бачылі, таму што мы літаральна спусціліся толькі на другі ўзровень. Я не ведаю, колькі іх усяго. Чакаў бы 10 прыкладна 4-5, калі шчыра. Вось, але гэта само па сабе ўжо даволі шмат розных ворагаў, розных камбінацый, розных караблёў і розных ускладненняў, якія можна сустрэць. Добра. Я на гэтым у прынцыпе буду скончваць. Давайте мы перайдзем, можа, у галоўнае меню. Так, увесь прагрэс схаваны. Я буду перадаваць вас далей. Паглядзім, хто чым займаецца. Тагрэль зараз гуляе ў фазмафобію у кампаніі з кімсьці. Nine Raven зараз малюе. І Ватафака БЛР гуляе ў Baldur's Gate 3. Давайте я вас перадам сёння магіччыку. Паглядзім, што ён малюе. Void Bastards падабаецца. Я здзіўлены, што я нагуляў яе амаль усяго там нічога. Мне падаецца, ў той момант, калі я пачаў, нешта можа не ўдала трапіла. Бывае такое, што проста не пад настрой гульня, і я ў выніку так і яе глыбей і не разглядаў. На жаль, мне было весела. Эти 3 гадзіны былі вельмі прыемныя. Так. Адпраўляю рэйд і жадаю вам добрага вечара.